Добрая раніца, моя шановная. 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 Як заўсёды, бляха, гук. Выбачаюся. Што, працягваем? Учора мы завершылі. Дзе мы там закраслі? У пячоры, падаецца. Правда? Так, мы тут вадзіцы сабе нарабілі, правда? Все, гэта ўзялі. Гэта што? Мы збіралі ўжо, не памятаем. Троху ёсць. Усё я ўзгадаў. Там кепска надвор'е мы збіралі дрова, правда ж? Бо мы ішлі на загадкавае озера. Снег ідзе. На жаль, што ў нас ўжо вечар. Ужо вечар, што ў нас па стомленасці палова. Уначы мы, вядома, зможам перайсці. І гэта неблагая такая опцыя. Пытанне толькі ў тым, ці завершыцца ў нас. Давай гэта ўсё пазбіраем. Так, ці завершыцца ў нас гэты снегапад. Што ў нас, дарэчы, па аднаўленні ХП? Гарбаты няма. Толькі кава. Ці... Не, наколькі я памятаю, мы прыгатаваць не можам, праз тое, што у нас няма ўвогуле бярозкі зараз. Бярозка ў нас будзе. Так, каля ГЭС можна будзе пайсці пазбіраць. Цяжка ёй, цяжка. Так. Паглядзіш, там штосьці змянілася. Шыкоўна. Трэба ісці. Трэба ісці, і, вядома, лепш за ўсё ісці з паходнікам у руках. Так. А мы зможам распаліць вогнішча? Маленечкая моя, ты як? Факелом распальвае. Так, ну добра, гэта хаця б нам дасць магчымасць распаліцца. Няхай сабе на хвіліну, але галоўнае, каб нам толькі хапіла падпаліць наш паходнік, які у заплечніку ёсць. Крыху ветра, но не павінна зашкодзіць. Вось так. Всё, хадзем цудоўна. Пагода спрыяе, вядома. Гэта лепш за непагадзь, правда? Толькі гэтым разам, не спадзяюся, мы там не сустрэнем твар у твар гэтага лося. Так што сонімся паціху. Так, а які ў нас план на сёння? Сёння ў нас планы зайсці ў загадкавае озера, пашыць сабе шубу медвежую другую. Так, апрануць яе і пайсці ў уцешную даліну. Аднавіць там вежу. Спадзяюся, часу нам хопіць. І трэба будзе накіроўвацца ў куточак, як яго, ў бухту. Мне падаецца, у бухце там яшчэ вежа была. Трэба, карацей, паглядзець будзе мапу перад гэтым. Пакуль што абмяжуемся тым, што нам трэба аднавіць вежу на уцешнай даліне. Лось, бачыце, на тым самым месцы, дзе мы яго бачылі.
Учора вечарам. Добра было б яго заваліць. Шкада толькі што... Так, а дзе ж тут месца для палявання на яго? Тут, вядома, няма. І тут няма, і тут няма. Там волк паўзе. Буркоча ў жываце, чую. Халера, добра было б яго паляваць, калі б мы не просто... Зараз шлі мэта накіравана, таму што там нам даволі багата часу яшчэ да нашага да турбазы той. І мы з перагрузам карацей цяжкавата. Ну просто адмінем яго. Что, паскуда? Пошел меня? Зламав стрелу черговую. Так, вельмі спадзяюся на тое, што там будуць у нас у гэтай турбазе інструменты, каб мы маглі сабе ўсё аднавіць, на ўвазе неабходныя нам стрэлы. Бо ўжо колькі? 7 паламаных. І 6 засталося, толькі 6 цэлых. Змена надвор'я, так. Не дуже гэта добра. Я б з таким надвор'ем прошпацараваў бы, а так зараз зменіцца. На што яно зменіцца? Цяжка сказаць. Наколькі я памятаю, недзе тут пераход. Вельмі не хочется увалиться. Что, пробежим? Мы не можем бегче. Так, мы не можем бегче. Это у нас вітаночки, вітанки, Філ. Як учорашний день пройшов у тебе? Цікаво, что у меня такая надвага жорсткая, что я не могу бегче. Неприемно такое. Так, нудно, не шмат працы. Дзень цягнуўся. Ну, гэта не найгоршы яшчэ выпадак, все ж таки. У мяне, калі нудныя дні,
калі мне на працы сумнавата, то я запускаю нейкія там героі трэція ці Fallout 2. Ён там у акенцы сабе працуе, можна адвярнуць увагу, там больш яны ж пакрокава ўсе. І нармальна неяк праходзіць гэты дзень у такім выпадку. Так, мяркую, што мы прайшлі. Падаецца, тут жа ж няма больш возера. Ну як возера, багн гэты. Под ногамі тут ёсць сухапутны шлях. Ты ў трэціх гуляўся. Все зразумела. Усё з табою зразумела. Нічога новага, як кажуць. Якая твоя, дарэчы, фракцыя найбольш улюбленая у гэтай гульні? За каго гуляць любіш? Бо я, напрыклад, яшчэ вось ёжджаш у героі трэціх там колькі 3-4 часціны асобныя. Я яшчэ ніводны не прайшоў да самага канца. Вось на палову праходзіў і ўсё такое. Аплот і інферна. О, я чамусьці інферна не вельмі люблю. Мабыць, інферна табе падабаецца праз тое, што калі ў цябе ёсць д'яблы, то ў цябе першы ход заўсёды, правда? Ці наоборот, ты ифритамі больш любіш. А аплот? Чакай, аплот. Штосьці ў мяне з галавы выскачала, хто гэта. Аплот. Гэта ж людзі, падаецца. Замчашча гэтыя, то бок анёлы. Ты онлайн, а рандомныя шаблоны. Ага. А, золоты. Усё, гэта эльфа. Цікава, цікава. Мне раней таксама больш за ўсё падабаліся эльфы. Но... Але потым я неяк перасеў ўсё ж такі на іншую нацыю. Балота мне падабаецца, як гэта незвычайна гучыць. Звычайна ўсе ненавідзяць балота. Вечер, надыходзіць ноч. Так, заход сонца бачу. Ось і на наша чыгуначка нарэшце выкраскаліся. Шкада, пляха, можна гэтага было б лося заваліць, каб была скура на заплечнік, але ж. Так, хто там ідзе? Ніхто, камель тарчыць. Так, намагаюся панаваць конфлакс. Там, дзе элементалі паветра. Ага, бо якось не ўходзіла ў мяне грацца за нього. Гэта, як яго... Сапражэнне, правда? Ён называецца. Ну, моцная нацыя. Там усе моцныя гэтыя юніты. Я памятаю, што калісьці вельмі даўно, гуляючы не ў онлайне, а яшчэ ў офлайне, то гэты замак быў пад забаронаю. А, ну і некраманты, вядома, що там быў Галкран, які спаміў шкілетамі. Той таксама быў пад забаронаю. Так, усё, ну то можна. Капцы, бляха, у нас такая надвага, што мы ледзь ногі пераставляем. Все, вышли. Так. И не кажи, я бачу, что ты ледь ноги суешь туди-сюди. Тут ветер. Ну і тут нічого, тут ми коли що уже з заплющеними очима дойдем.
до нашей меты. То есть, что у нас тут уже бракуе чагосьці падчас гэтай пераходу гэтага іншага. Бляха, які захад сонца прыгожы. Я штось не памятаю такіх у гэтай гульні. Это, мабыць, пасля абнаўлення штосьці дадалі. Звычайна ж яно ружовае такое, вогненна-ружовае, а тут, бляха, рудое выключна, з такімі адценнямі. Шикарно. Так, добра. Дровы мы збіраць не будзем зараз, маецца на ўвазе. Мы сабе ідзем паціху. Трэба адразу спраўдзіць ежу, колькі у нас тут ежы ёсць, няма. Усё лішняе скінуць. Пачнем рабіць шубу, бо я бачу, што стомленасці у нас яшчэ багата, то бок да ночы мы паробім шубу. Каці, зараз спраўдзім усё там на месцы. Наколькі нам неабходна ежу збіраць, ваду рабіць і гэтак далей. Мне падаецца, воды там багата было, вось ежы не вельмі. Там жа ж, калі я ўзгадваю гэты сапражэнне замак, там жа ж ёсць імба ў выглядзе, па-першае, гэтыя фейкі. Так, матылі гэтыя дзеўчыны. Гэта першае. Яны вельмі імбовыя, то бок праз чаканне можна наносіць двойчы шкоду медленным атрадам. Потым феніксы, там таксама моцны у першую чаргу праз тое, што першы ход у іх амаль заўсёды. Луна. У сэнсе месяц. Дзе месяц? Няма. Так, цікаво, мы данесем гэты паходнік з сабою, ці нам задзьмуе яго. Вось, феніксы даюць перавагу таксама вельмі моцную. Ну і вядома, там жа ж ёсць яшчэ адзін атрад гэтых псіха, якія без адказу наносяць шкоду заўсёды наўкола. Хаця, моцны замак. Герой Луна, у неё сцена вагню. Так, таксама банілі, да, было такое. Хаця, насамрэч, на пачатку мы яе банілі толькі. Так, гэта шалень, правда? Нейкі ён вялікі. Ці гэта лось? Гэта лось. Гэта лось. Так. Што мне трэба? Мне трэба яго паляваць. Так, як я нам яго паляваць? Давай. Так, чаму ты так робіш? 38. Дзе тут сховішча нейкае? Я вось не памятаю, калі... Не, я яго сюды не дацягну. Дзе ад яго схавацца можна тут? Бля, ён далёка.
starving. Ён хутка до нас дабяжыць. А. І пабег. І пабег кудысьці, так. Візанці квітаначкі. Ранейшае выжыванне, но... Ранішняе выжыванне. Так, пакуль на гэтым тыдні будзем гуляць у раніцу. Так, ён туды пабег. Але калі я... зараз зойду... у хату. У мяне ж усё знікне, падаецца. Каб яшчэ ведаць, куды я яму там патрапіў. Давай ёсць і мяса хаця б, так. Бляха, мы з сабой воду цягаем 5 кілаграмаў. Вось я дурак. Так. Дзе статыстыка? Навряд ці мы забіяем. Гэта ж будзе першы наш лось, правда? Навряд ці там быў паранены. Але калі ён пабег адразу, то мы, мабыць, недзе там у раён галавы яму трапілі. Дзе лось? Сабрана. Каўсо забіта, забіта лосёў. Пакуль што адзін. Адзін лось у нас забіты. Ці гэта ў іншым захаваннем? А, мабыць, гэта лічыцца ў іншым захаваннем. Бягучым трэба глядзець. Так што, ну... Не, прыйдзецца потым пайсці пашукаць стралу хаця б. Так, ну, а где? Вось яна. Скура медведя. Раз, два... О, бяроўска ёсць. Так само можна аднавіць сабе хаця б 3 стрэлкі. 71 пакуль што хопіць. Так. Тут пусто. А давай не так. Давай мы вось так зробім. Усё неабходнае для стрэлак. Усё сюды аддамо. Так, усё. Ложак тут у нас, добра. Так, лягаем спаць. На жаль, гарбаткі нема. Вось, але... Шкада, што так гэтыя лосі нам абодва трапілі зараз і не было часу імі займацца. Халера, бляха іх. Так, амаль што раніца. Па здароўю як у нас усё добра па здароўю. Так, усё. Ще ноч, правда? Мабуть, куди ти, божих, ну що я тицкаю? Медвежье футро. Так, почать вироблять. Світло потрібне. Давай почекаємо раніці. Все достатково. Чому нож? Секера.
Вось гэты давай. Давай 4 гадзіны. Так, не падабаецца мне гэта. Ёй, бля, вады патрэбна было 1 000 000 літраў на 4 гадзіны чмарэць. Ой, зноўку мінус кілаграм гэтая. Важкая, так, цяжкая гэтая шуба. Каб яе ліха. Так, у нас ще там м'яса доволі багато було. Так, і що у нас? Поїсти лепше. Ух, і на дворі якое цудовне. Каб ісці паляваць зараз. Так. Чекай. Что мы можем скинуть зараз? Треба замовить пуховик на валбе. Ну-ну. Это мы скидаем. Что у нас в чате тяжкое? Тяжкое лічыцца у нас, ось бачу гэтае. І... Чекай, дзе яно? Гэта скинули так. Скинули. Походник давай тут покинем гэтае. Так, ножа с собой потягнем. Вось гэтае можна скинуть. Секиру лепш с собой взять. А то... Где у тебя интернета нема? Тут же ж нема. Про что ты кажешь? Так, voice on problem. Так, ось тут давай гэтае смецце паскідаем. Запалкі гэта не. Гэта хай ляжыць. Пакуль што. Всё, лягчэй стало ўжо. І ліхтар давай скінем. Так, навряд ці ж памёр, правда? Бо механіку змянялі. Механіку змянялі, і ён павінен быў ачуняць. Адразу гэтая стрела з яго вылеціць. Ну, з лосі маецца на ўвазе. Так, 0. Ходім. Значыцца, пойдзем паляваць. Пытанне толькі на каго. Вось там у далечыне, там нібы медведь стаіць, бачыце? Далёка-далёка на тым беразе. Навряд ці лось недзе там бадзяецца зараз. Каб ісці яго шукаць, паляваць. Але ў той бок мы ўсё роўна пойдзем, пашукаем стралу нашу. Ну, жывёлы выдзеўся. Пакуль ніводны не бачу. Ні аленя, ні бляха, ні ваўка, нікога.
Куди ж тут жити? Куди ж тут жити? Ну, такий сенс у гульні. Такий сенс. Такие правила. Мы же не скарлимся, что мы живем тут амаль в таких же умовах. Штодзень треба себе шукать ежу. Давай, Михалыч, ходи сюда. Иди сюда. Так, ты. Паскудник, ходи давай. Гау-гау. Ну. Вот, курва. Як я ненавиджу, коли він до самого апошнього моменту стрефиться, ну. То туди, то сюди, то туди, то сюди. А зараза гадкая. Так. Давай мы тебе ближе до хаты подтягнем. Чуешь ты, кудлатый? Гляди, тут ветер на тебе идет, а значит, с одним смердить. Я ж не миюся. Як ти язиком, наприклад. Ну давай, реагуй. Во, інша справа. Гляди, курпики тут. Так, добре. Ой, зараз будемо ми з ним довго тут шпацарувати. Дякую Богу, що ветер некий зменшився. Давай. Головне, каб не забіў? А, не, ён нас не заб'е, не павінен забіць. Нават калі ён кінецца на нас, у нас хп амаль што хапае на яго. Шпрыц ёсць і гэтак далей. А мы яго... У любым выпадку ён жа спачатку на дыбы становіцца перад атакаю. А мы хаця б збяжым ад яго у нейкі вось рыбацкі гэту хацінку. Молодчина, давай, подыходь. Такі вялікі, а такі дурны, га? Слухайте, узгадайце, калі ласачка, вось зараз 15-й стрым. Колькі мы бадзяліся па гэтых прасторах і баяліся, каб ён, не дай Бог, на нас не натрапіў. Правда? Мабыць, да стрыма 8-7. А тут уже 15-й стрым, і ты такі, ходи сюды. Давай, раз на раз. Дзяўчына, трымайся, я разумею, што халадно. Глядзі, Міш, ось там хата ёсць, ось трэба туды. Чуеш? Я б, вядома, алені лепш паляваў. А з іншага боку, і скура твоя патрэбная. Каб шубу сабе зрабіць, каб было цёпла. Такая музыка напруженная. Бляха, і лось. Ну, лося мы праебалі, шчыра кажучы. Я праебаў яго. Дай Бог яшчэ стрэлку знайсці, якую там шпурнулі ў яго. Цікава, чаму тут толькі адзін воўк быў на возеры? Звычайных шых тут штук 5, 4. Так, эволюция, развитие, хутка ядровой бомбы, все раздзяўбееш. Ну не. Тут ведаеш, калі гуляеш на паніжанай складанасці,
Тут адзіны момант развіцця гэта знайсці стрэльбу, бо увялі колькі 4 выгляда, так. Ну там уласцівасці іх трошкі адрозніваюцца паміж сабою, але стрэльбы такія вельмі цікавыя. Мне вельмі падабаецца з попельнага каньёну, такая аздобленая золатам, карацей, разьбой па гэтым золаце, ну, такая прыгожая. Стрэльба, а ёсць яшчэ паляўнічая зялёная такая, якая тыпа валодае большым пашкоджаннем, але значна меншай трываласцю. Давай. Нязручна будзе цябе тут лупіць, ведаеш? Бо ты... Сколькі, 2 гадзіны яго прыйдзецца лупіць. Скуру здымаць, там на кавалкі рубаць і гэтак далей. Мы ўжо змерзлі. О, цікава. Аказваецца, што вось так збоку глядзець ён. Як у люстэрка аўтамабіля. Аб'екты знаходзяцца бліжэй. Хоба. Прышпілі. Нам бы сагрэцца. А то мы яго зараз цягнем, слухайце, а калі ён ад нас збяжыць, нам прыйдзецца недзе там сагравацца, каб зноўку стрэлка не знікла. Ты хочаш бліжэй да хаты? Так. Ён жа ж цяжкія. Ведаеце, што я тут падумаў, што ў нас крыху не стыкуецца. Зноўку мы змерзнем, блядь, як з лосем было. Стрэлям, а ён збегчы можа. І будзе нам гамон. Ну вот, бля, про что я казал. Так, каву выпили. Куды ён пабег? А, падаецца, ён налево пабег, так вось па гуку. Па гуку, якін ён выдаваў. Так, тільки на версії, наколькі я пам'ятаю. Так, недзе злева. Ці вось тут. Ось халера, га? Понесло яго. Ось він бігає. Тягнули його, тільки час згубили. Я сподіваюся, ён апошні раз рикнув зараз.
Так. Апошні раз. Наша стрелка. Ух, який он незручно подох. I hate being cold because I really do. Ви бачите гэта, як ён подох. Ой. Так, нож. Усё. Гэта ўсё, што мы з яго зараз возьмем сабе. Капец, ён залез у такую сраку, ну. Так, видається, там лущ повинен бути, так. I've never felt so cold in my life. І не кажи, малая, бля, я тебе розумію, як тобі холодно зараз. Але вже я як-небудь перетриваємо, я сподіваюся. Feels like night is coming. Капітан відовочність. Вітанки, гулець, вітаночки. Вітаночки, шановні. Так, вертаемся. Крыху знову згубим ХП, але гэта зусім крышечку. Так. Хай ён там гніе, мяса у нас хапаем, мы, магчыма, зараз яго і прыгатуем там наверсе, паставім на гадзінку, каб было свеженькае. Так, а нам трэба яшчэ, колькі я... Чакайце, 8 гадзінак мы ж рабілі, правда, шубу, пакуль што. Выжываеш тут паціху? Ну так, мы тут дамінуючы від, калі што, мы тут лупім усіх. Ну, перад ноччу мы лосю паміж рагоў стрэлілі, але ён збег, і вот зараз бачыш медведзя. Завалілі. Таму мы тут, як гэта, чакай. Ой, вяршыня піраміды. Харчовай, во. Давай падбяжым. О, да рэчы, заўважце. Што, бля? А пераклад не бачыў, калі апошні раз абнаўлялі? Ой, вельмі даўно. Вельмі даўно. Так, вось тут нам гэта ўсё трэба падняць. This pack is getting kind of heavy. Не-не-не, чык-чык-чык, гэта не тое. Дзе? Так, вось гэта мне трэба, і вось гэта. Та ёлупала, звычка. Так, зроблена нібыта добра, шкада, што не падтрымліваецца. Ну, блин, ведаеш, я... Слухай, ты ж таксама перакладамі займаешься, наколькі я памятаю. Тут мяне, калі я сам думаю заняцца гэтым, стрымлівае тое, што ўсе пераклады, якія маюцца на беларускую, яны ўсе бясплатныя. І, мабыць, гэта асноўнае, што хвалюе ці, наадварот, дэматывуе людзей, каб падтрымліваць іх. Бо гэта, ну, тупа на энтузіазме. Атрымліваецца неяк так. А у кагосьці, ведаеш, абставіны мяняюцца, і ты ўжо не можаш вытрачаць на гэта столькі часу. Таму я ніякай крыўды не маю на гэтых людзей, якія зробяць і потым не падтрымліваюць. Наадварот, тое, што зрабілі, вельмі добра. Гэта супер, насамрэч. Пакуль не дарос да таго, каб прадаваць пераклады. А чаму? Ну, зрабі хаця б там, не ведаю, даляр там, так. Гатаваць.
Колькі тут? 45, 46. Вось так додамо. Патрыён ёсць свой, я ведаю, так, я ведаю. Ты ў мяне, калі што, у выш-лісце, калі бюджэт з'явіцца, я цябе абавязкова буду спонсараваць. Там людзі тэставаць і гэтак далей. 38, 37, 38, і ўсё. Так, ці ў нас ёсць магчымасць пайсці рабіць шобу далей? Ці у нас тут святла яшчэ хапае? Тут, я памятаю, ваду трэба ўзяць. Я пакуль чакаю тою. Чакай, мы тут паставімся. Наколькі мы сытыя, мы... Давай так, толькі не гэтым ножом, вось гэтым ножом. Так, чакаю тою, каб... Фу, блядь, я спужаўся. Так, каб мы... Усё ж нас знайшлі сілы цалкам перакласці гульню, бо пакуль усё ёсць, акрамя агучкі. А, ты яшчэ і агучку робіш? Ачмураць. Та ты замарочаны. Для мяне, як на мой погляд, вось, мой максімальны ўзровень будзе гэта перакласці усе дыялогі, усе словы і гэтак далей і зрабіць тэкстуркі, вось каб шыльды былі ўсё астатняе на роднай мове. Вось, гэта для мяне будзе проста топ. Калі ўжо агучка заняцца, слухай, мне толькі агучка заняцца былі планы, гэта калі моя справа, мой, назовем так, бізнес, які тыпу працуе, стане прыносіць столькі грашэй, каб я зрабіў гэтую медыа-кампанію, якая будзе менавіта займацца перакладамі, агучкамі і ўсё такое. Так, адзін гэта вынесем. Wonder if I can drop any of this gear. Мета Ігора, вітанашкі. Дзякуй за мою павагу. Так, што ў нас там? Усё ў лайне? Лягаем спаць. Вот толькі попіць. П'ем, чакай. П'ем. Бутэльку возьмем, каб раніцаю стаць. Лишь полова стаміны, мы ні халеры тут не выспім усю ноч. Нам придется все равно нейкой хернёй займацца до раніцы. Ну, выспаліся як сабакі. Яшчэ 3 гадзіны да раніцы, правда ж? Гледачым гэты на месяц. Так, добра, зато і адхіляліся, што прыемна. Так, сюды хадзі, вось гэта трэба, мабыць, выкласці, бо яно зараз нам не да патрэбы, і трэба адзначыць гэта ў сваіх нататках, што мы тут ножа пакінем. Так, дзе, во, вось гэта. Бо гэтым будзем карыстацца у асноўным, ну і, вядома, вытрачаць гэтыя каменьчыкі на яго загострыванне. Так, штосьці бракуе тут? Раз, 2, 3, 4. А вось 5 ўсё. Не, тут нічога не бракуе. Кавы ні халер нема, адзежу трэба дарабіць. Тут хапае ўсяго. Карацей. Так, сядаем. Давай пакуль што 2 гадзінкі. Вось так будзем чакаць. Угу. Пакуль што не ранак у нас, правда? Прыйдзецца яшчэ 1 гадзінку. Вось так. Мецэнацтва? Ну, з нейкага боку так, бо я не памятаю, не з табой мы размаўлялі на гэтую тэму. З кімсьці я там, вось, памятаю, на твічы мы гэта абмяркоўвалі, хтосьці лічыць гэта
нядобрай думкаю, што менавіта мецэнацтва выцягне шмат чаго з бягучага становішча, а я, напрыклад, лічу, што менавіта толькі яно і выцягне. Так, мы сытыя, мы напітыя, правда? Мы напітыя былі. Давай. 3 гадзінкі. Так, ну, нам усё роўна прыйдзецца. Прыйдзецца тут яшчэ даволі багата сядзець. Так, гэта што, X-Ray Зорбаў? Ну так, а ты думай. У нас дзяўчына незвычайная, ёй дадалі функцыю кажана у апошнім абнаўленні. І яна зараз перамяшчаецца па прасторы ўнутранай. Гэта з такімі вось уласцівасцямі. Апошнім часам я намагаюся пазбягаць выжывачы і онлайн-гульні, бо разумею, што проста не выцягну такую нагрузку, асабліва калі гэта цікавіць 2 чалавек ці крыху больш. Так, дай-ка пераварыць мне. Чаму ён сякеру бярэ ў рукі? Чаму? Што ты робіш, дзяўчына? Навошта сякера табе для гэтага? Так, 3 гадзіны, 3 гадзіны. Бо разумею, што проста не выцягну такую нагрузку. То бок, давай так. У меня просто быў таксама перыяд з гэтым, калі я пачаў стрыміць. Я лічыў, што пачатак робіцца для сябе, а ўжо потым усё астатняе тыпу для аўдыторыі. І намагаўся... Што там у нас, дарэчы? Ага. Можна, дарэчы... А, не. Там даволі далёка да яго... Як там на другі, дарэчы? Бо мяса у нас тут небагата, а гэта тое мяса нам бы прынесці сюды. Хадзем. Мы зараз пойдзем таго мядзведзя на кавалкі разрубаем і прынесем сюды, пад хату паставім. Можна і падбегчы, дарэчы, бо тут как канец дня у нас стамінішча, бляха, мы можам хату пабудаваць наноў. Вось, ты скончыць думку трэба, крацей, якую пачаў, што я таксама абапіраўся на тое, што тыпу робіцца для сябе, але праз некаторы час, мабыць, нават не паўгады, а менш, я заўважу, што таксама чэрпаю матывацыю, каб гэтым займацца ў людзях. І вельмі моцна мяне засмучыла тое, што мала глядзяць. Ці, напрыклад, падпішуцца, адпішуцца, вось гэта ўсё. Разумееш, вось гэта... Я не ведаю, дарэчы, вось гэтыя механізмы ютубаўскія, яны аўтаматычна неяк адбываюцца, што адпісваюцца людзі, ці як. Але матывацыя гублялась вельмі часта. Адзінае, што мяне ратуе заўсёды, гэта дысцыпліна, яна проста з дзяцінства. Ёсць як ёсць, і калі займаешься, то займаюсь. Вось і ўсё. Без усялякай, так бы мовіць, дадатковай матывацыі, тыпу псіхануць і кінуць, гэта не маё. Пры гэтым пры ўсім я разумею, што гэтая справа, яна, не мае канчатку. Я вось ёй займаюся, потому што мне падабаецца. Таму што, я ўжо казаў, неяк хлопцы там смяяліся з мяне. Я сапраўды часам пераглядаю свае стрымы. Я у нядзелю... Не, у нядзелю, чакай. Я не стрыміў у пятніцу мінулую. Я не стрыміў праз тое, што хварэў. Я запусціў стрым з вожыкам танкавым, які адбыўся больш за тыдзень таму. Ты не уяўляеш, як я кайфануў, што я глядзеў танкі беларускую. Просто, блядь, нейкае шаленство. Цішэй, сядь. Так, вось так, і сякера 2 гадзіны. Та ўсё ўжо, ўсё.
Так, чверть раз, чверть два. I'm not going to be able to carry this load for much longer. Гэта які стрым ты глядзеў? Свой стрым з ложикам па танках, як мы з ім танчылі там. Гэта не тое, што не ў тым сэнсе, што я глядзеў яго і казаў: ой, блядь, як у мяне ўдала тое ці сёе адбылося. Ні халеры, просто на фоне гучыць мова, просто на фоне гучыць яшчэ іншы голас. Ды я свае відэа пераглядаю па тых жа спайдерменах, ці зараз вось здымаецца ў мяне якія Лара Крофт. І ўсё роўна пераглядаю, ўсё роўна гэта цікава, просто таму, што вырваны з асяроддзя расійскамоўнага, і хутчэй за ўсё менавіта гэта мяне больш за ўсё матывуе, што ты калі абкружаеш сабе сваю родную мову, усе крыніцы і астатнія, зараз не бяром ва ўлік сувязі з тымі сябрамі, напрыклад, ці працоўныя сувязі, і ты ў ім сябе спакойна адчуваеш. Спакойна, табе прыемна, табе смешна і ўсё такое. Ну, супер. Вось толькі для гэтага я раблю. Так, дзед, давай будзем шчырымі, я не ведаю, колькі людзей у эміграцыі, але калі казаць канкрэтна пра твой канал, то людзі, як мінімум у Беларусі, двойчы падумаюць перад тым, як падпішацца на твой YouTube канал. Так і ёсць. Я табе так скажу, што ну, ты зноўку так камуфлявана гэта падаеш, але праўда Беларусі сучаснай, бягучай, вось та, якая зараз існуе ў гэтую секунду, яна заключаецца ў тым, што нават калі канал існуе і проста выказваецца думка свая вольная, ну, я так думаю, я так выказваюся, людзі, яна ідзе супраць палітыкі партыі, назовем гэта так, людзі проста абыходзяць яе стараной бокам. З маіх усіх сяброў, гулец, усіх абсалютна сяброў і сваякоў на мяне падпісаны толькі адзін. Разумееш? Наколькі сітуацыя проста выглядае вычварэнскай. Вось менавіта праз гэтае я і раблю тое, што раблю так, як я раблю, праз тое, каб людзі перасталі баяцца, праз тое, каб людзі не моўчкі не пагаджаліся з тым, што не ёсць нармалёва. Не казалі, што о, бля, ты скуль узяўся тут. Не думалі, што проста падпісацца ці проста выказацца гэта нешта кепскае. Блядь, ты глядзі хто! Ты глядзі, хто павярнуўся! Курва, мы зноўку, бля. Мы зноўку ў той сітуацыі, калі ў нас няма ХП, мы зноўку ў той сітуацыі, калі ў нас няма магчымасці проста ўзяць і даўпаляваць таго лося. А ён нам патрэбны, вельмі моцна патрэбны. Ой, халера, ой, халера! Як няўдала гэта ўсё. Так, гэта скідаем. Што тут трэба яшчэ? Тут канечнік, ось гэты канцавік. Так, усё, хадзім. Толькі, гулец, выбачайся, зараз я прачытаю, толькі не падумай, што я кагосьці асуджаю. Ні ў якім разе, не, я абсалютна разумею, што яно так. Проста мне б хацелася інакш, таму я і раблю інакш. Просто праз гэта. Ніякіх, як гэта ведаеш, часта бывае, засаромцеся, агарніцеся, ці штосьці падобнае. Не. Нічога такога. Што ў нас тут, бляха, перахалоджанне вельмі высокае. Давай шыпшыну хаця б зробім. Але там лось, я спадзяюся толькі на тое, што лось не знікне. Не знік, добра.
нас тут ніякіх каменьчыкаў няма. Яго гэтага лося падагнаць бы бліжэй да хаты, бо ў хаце сейв ёсць, вось гэтыя парэнчы. Там хаця б схавацца можна, а так прыйдзецца нам зараз, слухайце, лось нас забіць можа у гэтых абставінах. Ой, я не туды ідзе. Не трэба, каб ён на мяне павярнуўся. God, I could eat a horse. Так, давай пакуль. Вітанашкі ўсе на месцы, вітанашкі. Так, дзякуй за пажаданне добрага стрыму. Нішто сабе. Его не башня. Может, ты сюда повернешься, а? Лось. Ну, повернися. Не, он од нас ідзе. Блять. Вельмі нязручна яго паляваць. Мне уже отпустить придется, а лишь не хочется его отпускать. Я не потребный. Ось он так. Бляха, ну б... И что з ім робить, слухайте? Каменьчика у меня нема. Так, тут далеко. Угу. Зараз як наваляє нам. Ось адсюль яго попаляваць, то ведаеце? Вось каб ён сюды бліжэй падышоў. Пытанняў не было. Нават калі б больш яснае надвор'е было, і ён вось тут бадзяўся. Дзе ён? Сахаты, ты дзе? Не, тут далёка бегчы. Блять, он зноў падышоў. Не. Не. Мне не падабаецца. Тут туман гэты перашкаджае, усё такое. Пайшлі карацей. Шубу зробім, потым будзем займацца гэтым. Лосем няшчасным. Так, у ёжыку тумане, так. Вітанашкі, Анюта, вітанашкі. Ку табе, Афенсі Зольнер. Все, ходим. Будем робить шубу. Холера по их. Так, а что тут криминальный канал у Максима? Не, просто часто обмерковываем политику и все такое. Транслюем просто меркование на бегучую ситуацию. Таму не заўсёды вельмі добра выказваемся ў бок адпаведных людзей. Так, 3. Всё. Так, что у нас тут? Что у нас за плюсик, чекай? Ага, сытости.
Добре. А 5 кілограмів мається? Мається. Так, ну, ходім, кластися спать. Так, хобана, верва, вітанки. На гэта пытанне пакуль ніхто нікога не прызнаў. Вогуле, це абсолютна правда. Пакуль што ніхто ніколі не прызнаваў. І ніякіх рэчаў такіх звычайных для гэтага. Типу дзеянняў, што трэба адпісвацца менавіта, не каментаваць і гэтак далей, такога няма. З іншага боку, правда, у гэты бок можна кінуць каменчык, у сэнсе таго, што не так даўно былі прызнаныя соцсеткі Na'Vi Band. Na'Vi Band, блядь, уяўляеце сабе, Na'Vi Band, якія на Еўрабачанні ездзілі ад імя краіны. Яны экстрэмісты. Ну, курва, блядь, ну што робіцца? Заменіце батарэйкі гэтым людзям, якія гэтае робяць. А потым хтосьці будзе яшчэ, выбачаюся, пиздзець, што беларускае ніхто не прыціскае, што яно проста нікому не патрэбна. Сука! Блядь, просто бы тварам аб тэйбл, разумееце, як раней казалі. Я не правы. Я разумею, сітуацыя так, калі штосьці перашкаджае выцягваць людзей з балот, трэба прыбраць гэтую перашкоду. Ну так. Я нічога супраць гэтага не маю. Так, не, тут толькі пра гульні. Не трэба лаяцца, я выбачаюся. Гэта ўсё, я выбачаюся, гэта ўсё восень. Вось я не ведаю, як у вас, а у нас ужо колькі там, тыдзень, мабыць. Шэрае надвор'е, ой, цяжкавата. Такая гэтая жуда заціскае. О, добра, 11 гадзін засталося нам. 11 гадзін, каб усё гэтае зрабіць. Так, колькі у нас, што у нас там увогуле па ежы? Мне падаецца, трэба гатаваць ужо. Лось, ты дзе? Ці ты не лось? Вось ён, лось, бачыце? Але ён срака сюды павернуты, праўда? Як ён тут доўга трымаецца, праўда? Побач з намі. Все ж таки ён хоча, каб на яго упалявалі. О! Выдатна. Пачакаем, каб ён павярнуўся да нас. Так, не каментую дажынкі. Добры жартик. Можа, памрэш? Што ты гэркаеш яшчэ тут? І куды ён паляцеў? І куды ты паляцеў? Таго чорнага не відаць. Так, памятаеце, мы ось тут залезалі. Ух, бляха, капута у яго. Во. Перелет. Ха! Укленчыў. Ёсць траплянне. У нас ёсць лось. У нас ёсць лось.
Давай, сюди його. Так. Чекайте, я там щось і так. Це було хабана. А ось і мені і праця почала завалювати. Віншую. До речі, ми голодні знову. Я як завсёди, я не сачу за гэтымі речами. І факаплю. Що треба було підсілкуватися, а я, бляха, ось ти в этом займаюся. Stomach feels like an empty pit. Холера, бляха. Добре. Зараз ми щось з'їмо. Ось так. Чекай. Хоча б ось так. Занадто щасливий я був, коли лося забив. Все, медвежье мясо можно скидать нахер. Потому что его калорийности меньше. Мы себе будем смажить лося. Всю ночь. Что ты хочешь? Так, ніколи так ніхто не радувався лосю. Маєш рацію. Маєш рацію. Там треба тільки ось за двері його виставити. Мається на увазі ось гэты мех. Ось гэты. Так, а скоро і все остатнє ми зараз поскидаємо тут. Хобана. It's getting kind of heavy. І коли скоро у нас підсохне, у нас буде ще і заплечник. Ось такі справи. Так, підсілкуватися криху. Так. Добре. Давай ось тут оставим тебе. Так, где там гэты? Треба скинуть. Речі тяжкі, які у нас есть, как принести. Угу. Гэтые мы все скинем. Все остатнее мне треба. Калі будзе гэты чекать нас. Вовк маецца на увазе. Мне падаецца 3 пакункі голам. Нам хопіць. Бок зараз 2 возьмем, прыцягнем на наше месца, астатняе хай тут застаецца. Пажрэм нарэшце, но... Дадай один заблокаваны стыкер і каманду разблокіроўка, тады я змагу на іншых каналах яго выкарыстоўваць. О, цікава, а чаму так? А тыя, што чакае? А тыя, якія зараз даступныя 5? Ты не можаш іх выкарыстоўваць на іншых каналах, бо я выкарыстоўваю? Ці я магу выкарыстоўваць толькі праз тое, што я аўтар канала? Я думаў наконт таго, што разблокіроўку і гэтак далей стыкераў. Але я не думаў, што над ідэю, як гэта зрабіць. Так, усё. Пакуль што хопіць нам. У нас паходнік адзін быў, мне падаецца. Нам трэба толькі зараз колькі часу маецца. Не так уже і багата. Чакай, тут колькі... Так, ну нам хопіць адзін узяць, падысці туды наверх і распаліцца. Так, аўтар так можа, а іншыя не могуць, зразумела. Добра, я займуся гэтым пытаннем сёння. 6 гадзін засталося, вось яно што. 6 гадзін засталося, і мы даробім сабе шубу другую. Цудоўна. Так. Берем вось гэтае.
Пакуль ёсць у нас стаміна, пойдзем зараз гатаваць ежу сабе. Wonder if I can drop any of this gear. Меты і горы будзе зроблена. Будзе зроблена. А можна запытаюся, калі раптам ведаеш. Так, калі раптам ведаеш, я магу выкарыстоўваць тыя самыя ў такім выпадку стыкеры, ці трэба зрабіць новых? Мне хопіць аднаго, каб людзі з іншых каналаў маглі хоць праз стыкер даведацца пра маё існаванне. Добра, добра, добра. Come on, little fire. Прыдумаю. Ось, бервяно. Факел, хай гэта застаецца. Так, мяркую, што трэба вады паставіць па паўлітра. Ну што, зараз будзем... Так, сюды, сюды, збіраем... 30 хвілін, 40 хвілін, гэта занадта. Вось так павінна быць. Вось так. Зразумела, 15. I'm not sure I can carry much more. Одна хвилинка. Готуем. Так. А дзе чакай? 8 килограмм. Готовим. Так, не хватает. Гэтага я не ведаю. Я каналам на Твічы ніколі не займаўся. Думаю, кожны, можна і адзін існуючы зрабіць такім самым. Добра. Добра, добра, добра. Пойдем возьмем наступные два пакунки, пакуль у нас тут лось смажится. Так, 32-34 хвилины еще. Давай будем збирать. Вот так. А чего я сюда пришел, коли это можно было зробить под дверима? Не нести сюда. Нечто я дурное зробил. Типу упершиню, ха-ха. По житті не надо разумно тут. Trees, because I'm gonna eat a tree. Так, як справа, 7 хвилин. Так, за 7 хвилин мы 2 килограмма себе зробим. Аккурат такі зробим за гэты час. Ням-ням-ням, смакота.
Так. Водицы. Як тут наша справа? Година 28. Усё збіраем і выносім гэта на двор. Так, пакуль яно тут гатуецца. Шкада, што ў нас яшчэ няма гарбаты сабе напарыць, каб здароўе аднавіць на 100%. Увогуле было б цудоўна зараз. Так. Тым не меней. Wonder if I can drop any of this gear. Дякую. Прынамсі, у нас усё роўна зроблена тое, што зроблена, правда? Зараз 4 кавалачкі возьмем, там, я спадзяюся, не будзе гэтага 300-грамовага. Спакойна сабе пасмажым. Так, ось ще ёсць. Ось так. Там было 23 хвилины, я правильно памятаю? 71, ремонт, 40 хвилин, не? Это трусиная скура потребная. Лось оленя. 82, так, 54 хвилины, что себе? Не, ну ремонту нема ніякого у нас тут. Так, калі я на цябе падпісаўся, мяне толькі хваляваў БЧБ на Твіча, а як бачусь, нічога са мной не здарылася за гэты час. Пра страх быць прыцягнутым за экстранжэрс можна цэлую кнігу напісаць. Там мне падаецца, там за ўсё, што заўгодна зараз прыцягваюць. Там галоўна ведаеш, што я ўпэўнены, сэнс не ў тым, што ты нешта робіш экстрэмісцкае, а ў тым, ці патрэбна гэтым людзям прыцягваць цябе на дадзены момант ці не. Вось гэта адзіны паказнік. Таму што ёсць выпадкі, калі людзей прыцягвалі нават яны пры гэтым нічога такога не рабілі. Нават блізка. Просто за вушы прыцягнуты, хаця, ну, на волі застаецца шмат людзей, якія робяць значна больш. Там таксама побач, просто вось акурат гэтыя людзі, якія былі прыцягнутыя, апынуліся побач. Атрымліваецца, што так. І гэта адзінае, чаму іх прыцягнулі. Так. Крычы пра Г. Пра гэта мацнее цябе пачуюць. Ну, вось бачыш, ёсць і такое меркаванне тут. Не падтрымліваюць такое меркаванне насамрэч, але што з гэтым зробіш, калі ён ёсць? А так, але бачна, што тыя, хто не сядзеў, крыху не разумеюць, як можна вельмі лёгка быць прыцягнутым. Так. Так. Такое тоже бывае. О, единое кепска, что приходится чекать. Что мы можем разобрать у нас тут? Ничего нема, мабуть. Каб вось тут стоял варштат, таким выпадком можно было пробить. Вы же разумеете? А ну, ходим, каля плиты поставим варштат. Гэта ж магчыма? Так. Плиту мы не перенесем, а варштат мы перенесем. Сколько у нас тут? 21 хвилина есть. Не хочу так. Хотя покуль у нас тут палево хопить будем. Из томленности.
4 гадзіны павінна хапіць. Так, 15, 15. Цудоўна, так? 45 хвілін маецца. Значыцца, вырабляем. Вось так, паўгадзінкі. Так, а вось за гэты час, пакуль у нас тут яно стаіць, мы пойдзем сабе, скінем мяса, возьмем свежага. Так, так. Так, і так, і горы, і гулец. Не гэта, не сварыцеся там, калі ласка. Ось так. Раз, до нас. Drop any of this gear. Што у нас тут? 17 хвілін, гэта вельмі кепска. Не-не-не. I'm getting tired. Так, 400 вось гэта гатаваць. Так, усё, 45-40. Робім далей па паўгадзінцы. Я б, вядома, зараз бы пайшоў бы і спаць, бо мы зараз стомімся. Але пакуль што не. Наша задача прыгатаваць лося. Я не ўзяў. Мяса не ўзяў. I'm not Бля. sure I can carry much more. Ой, вось придурок, ну. Этот лушч. Ну, то мы амаль што прыгатавалі ўсяго, што хацелі. Так, кілограм, добра. Все, у нас засталіся там по 400 граммов, гэтак далей. І 1,5 гадзінкі толькі засталося на... Ой, 2 гадзінкі засталося на вырабленні шубы з лося. Ой, з мядзведзя, выбачайся. Стоп. «53 хвилинки». Так, It's getting kind of heavy. 18 хвилин. 3 кавалачки засталося на 400 граммов. Это по 18 хвилин только. Не, придется
пакуль што не рабіць. Вось апошнюю. І зробім паўлітрыка вады. Тысяча 400. Вось і ўсё. Так, поп'ем краху і лягаем спаць. Усё, кавалачак ёсць, вода ёсць, цудоўна. Попілі, паелі. Шо буду рабілі, правда? Так, амаль што нават ачунялі, глядзіце, здароўе аднавілася, амаль што. Яшчэ адная ноч і ўсё. Так. У мяне ў кішэнях зараз малыя кавалкі, наколькі я памятаю. Так. Гэтае смецце адсюль вынесці. Вось тут мы ніколі не бадзяемся, таму хай тут ляжаць. Усё. Так. Да хопіць. Хопіць, нам тут не трэба. Каб былі запасы ежы на гады. Правильно я кажу? Правильно. Так, у нас засталося толькі стрэлы вырабіць. Толькі стрэлы вырабіць. Зараз мы гэтае будзем рабіць, і потым мы ідзем у... Ой, май, куды гэта мы ідзем? Мы пойдзем... Уцешную даліну, боже. Вылятае з галавы Альцгеймер гэты. Каб яго трасца ўзяла. Так. У нас ёсць? Ёсць. Так, дарабляем. Дзе шуба? Мы дарабілі? Мы дарабілі! О, боже, ну я ўжо спужаўся. Я ўжо спужаўся, што мы пра гэта пралюбілі. Пралюбілі футра. Боже, да. Так, няхай тут ляжыць, правда. Можа, парк спатрэбіцца калісьці. Ну што, як вам, дзеўчына? А? Чакай, дзе яна? Прыгажуня, правда? Капелюш такі дурны. Ой, жудасць. Так. Давай рабіць стрэлы, чакай. Нам трэба спачатку зрабіць дрэўцы. Дзе нашы дрэўцы? Яны, мабыць, у нас вось тут дрэўцы нашыя. Так. Перадаць усё. Вось так, дрэўка, так. Толькі адное, ножом ці сякераю. Ножом давай. Я бачу, у нас тут няма інструментаў. Ага, простая страла. Так, давай. Так, поп'ем вадзіцы і апошнюю зробім стралу сабе трэцюю. У нас яшчэ матэрыялаў ёсць на 3. Добра. Так, конец дня. Так, конец дня. Пры гэтым давай вось так зробім, мы перакінем амаль усё. Так, лепш будзе так. 3 наконечнікі мы з сабою пацягнем. У нас колькі стрэлаў? 8. Ёсць. Дарэчы, нам хутка трэба будзе патрэбны лук. Да. 34-29. Зразумела. Давай паспрабуем знайсці стралу.
І потым мы выходзім у бок уцешнай даліны. This pack is getting kind of heavy. У наш лось у той раз, ён пабег у той бок. Я спадзяюся, што недзе там стралу мы гэтую знойдзем. Калі не, то пазбіраем дровы. І павернемся. Што у нас там пацяплее? 0. 0. А калі снег ішоў, памятаеце? Што было звычайна? Так, надзвычайна нам было халадно. Так, ну паскорыўся снег. І значна пахаладала. Ты ўсё гуляць, я так мяркую, ты спрачаешся з метай горы. Так, там таксама вялікія галіны. А на вялікія галіны мне пакуль што часу няма, на жаль. Все, скончилися дрова. Вертаємося в такому випадку. Вертаємося так. Я вже тут не буде нічого. Ані галінки. А нічого, абсолютно. Это що за лес такий? Вы такое бачили? Каб у лесе на землі ніводної галінки не було. Нейкая пустеля. Так, добра, загадкава возера па сутнасці зрабіла тое, што павінна была зрабіць. Давай, ламай яе. Конечно, стало холодно. Згубілі нават ХП. Die if I don't warm up soon. Давайте гэтыя малыя кавалачкі з'ямом. 400. Все, завтра добьем. Так, дрова отнесем наверх. Ось тут покладем. Так, где оно? Ось оно. Раз. Это все скидаем. 2, 3. Одну галинку в кишеньку поклали.
Хадзем будем адпачываць. Нам бы яшчэ, дарэчы, няблага было б схадзіць у уцешнай даліны, забраць футра пумы і зрабіць сабе каптур з гэтага. Ага, вось так вось ты, значыцца. А гэты будзе стаяць. Зразумела. Ну там каптурык добры, ён, бляха-муха, вады нема. Ён добра абараняе ад ветру. Замест вось гэтай скураной шапкі, якая зараз у нас на галаве. Рукою. Все, ходзім. І гэта можам 2 гадзіны будзеш ламаць. Ну давай, поглядим. Оу, ты меня выкликаешь? А что там такое у тебя? История есть? Ну? По размовах? Так, все ж таки посварилися Мета і Гори. І гулець, все ж таки. Ай-яй-яй, хлопці. Ой, Філ, вітаночки, вибачаюся, я гэта пропусціў. Праз 10 дзён і сумка, і купа ежы. Гэта ты пісаў яшчэ пра гэтага, пра лося, калі забілі. Выбачаюся, пропусціў. Але ж ён павольна размаўляе, правда? Некаторыя не перакладзеныя. Так, тут усе гэтыя адгалінаванні, не адгалінаванні. Вось апошняе абнаўленне, мабыць, нават 2 яны не перакладзеныя. А вось самае апошняе, яно было вельмі маштабнае. Таму вялікая колькасць контенту не перакладзена абсалютна. Цікава, чаму субтитраў няма, няўжо на ладах адключаны? Добра, што ён працуе так. Так, я ж кажу, што нават тое, што ёсць, гэта выдатна. Гэта ўжо значна лепш, чым нічога. Гулец, слухай, я не памятаю, ці я ў цябе пытаўся, ці ты навучаеш, як рабіць гэтыя пераклады гульняў, як узломваць файлы, таму што апошняя моя спроба была больш за год таму. Я спрабаваў узламаць Ubisoft Star Wars Outlaws, бо мне гульня вельмі спадабалася. Я адразу вырашыў займацца гэтым пытаннем. Я так і не знайшоў, чым можна ўзламаць гэтыя файлы, бо там T-bin неяк так было, пашырэнне іх. Я, карацей, на гэтым спыніўся. Засумаваў, калі не атрымалася зламаць файлы вольней. Я курса не вядом. Ральф вось рабіў відос для Unity. Ну, для Unity ўсе зрабілі, мне падаецца. Там нічога складанага таксама не было. І актуальна ёсць відосы з Амерыкі, калі шукаць на ангельскай. Вось, усё гэта маецца. Тут нічога новага. Вось. З такімі гульнямі AAA, як кажуць. Вось гэта мяне больш цікавіць. Don't know what it was like for you before, but that's how I deal. Straight up. Too much for you? Too much.
had to get to sea. As soon as the lights showed up, or a bit after, there was a storm and I couldn't get offshore. Can't really tell you why. Есть основные принципы What's it to проверки. you anyhow? Проверки. What are they saying to Якой? the others? Одолею уже индивидуально. Who ain't alone in Самотні? this life? Каже, що самотний, я впевнений. Накольки пам'ятаю по сюжеті її Надіни. Живе на своїй яхті. That's good enough for me. В такій самоті. Жорсткій. We all get to tell our own stories, right? This is mine. Усё. Скончыліся размовы, можна з ім будзе пагандляваць. Але гэта ўжо будзе пазней значным. Гандлем мы будзем займацца, нам мне падаецца, на самым канцы, калі мы зробім усе асноўныя задачы нашыя тут. І паробім... Нагадаю, што там у нас ёсць дасягненні. Гэтай смецці трэба скінуць. Вось гэтае маецца на ўвазе. Дасягненні у Стиме. І вось там можа быць. Адно з іх будзе тычыцца менавіта гэтых кантрактаў. Ну, карацей, ўсё. Вельмі далёка. Наперадзе яшчэ. Так, праверкі таго, ці можна займацца модынгам гульні. А, вось яна што. То бок не ўсе гульні, па сутнасці, не то каб здатныя, а з архітэктурай робіцца, каб можна было нешта ў іх змяняць. Правильно разумею? Так, яшчэ паспім. Давай 4 гадзінкі. І сыходзім. Пройдзем праз... Ведаеце, дзе мы пройдзем? 1,5 літра, ўсё, апошнюю ваду трэба збіраць. Халера, у нас сховішча застаецца без вады тут. Вось так вось. Но нічога не паробіш, трэба будзе займацца гэтым пытаннем пазней. Зараз у нас мэта была іншая, мы вось мядзведзі завалілі, Can't carry much more. злосім. Ой, я забыўся на гэты кавалачак. Так, ну то хадзем. У нас ёсць кара. У нас ёсць кара. А потым я мяркую, што перад тым, як нам ісці праз гэс на ўцешную даліну, мы зойдзем на тую малую лакацыю, дзе багата таксама кары пазбіраем там. А потым уже пойдзем на гэс. Вось. Так будзе бяспечней, так будзе правільней. Так, ёсць варыянт легальны. Гэта калі самі распрацоўшчыкі ўбудоўваюць модынг. Ага. Ну, Ubisoft не з гэтых, мне падаецца. Яны звычайна перашкаджаюць. Правда ж? Я не памятаю, каб на іхныя праекты там на Асасінаў ці Star Wars штосьці хтосьці рабіў. Ха-ха, знікла. Галінка была і такая, падыходзіш бліжэй на дахова. Так, трэба ўзяць каменьш. Бо часам ён патрэбны. Ёсць, усё ёсць, хадзем. Малая мерзне, цікава, а вось у гэтым вагончыку ён таксама будзе мерзнуць. Ці можна сагрэцца там?
Мне падаецца, мы гэтую лакацыю на пачатку залуталі ўсё абсалютна, не? Jesus, this is cold. Ой, сюды. «12 мінусамі, што сабе?» Я ўсё зразумеў, гэты вагончык увогуле не цёплы. Праўда ж? 5 на 3 градусы ўсяго дае прытулак. Damn. I'm freezing. Так, і нелегальна, калі суполка зрабіла інструменты для модынгу. Гэта вялікая. Або нічога няма, і ты сам ствараеш гэты інструменты. Ну вось штосьці такое, мяркую, трэба будзе ствараць. Бо мне хаця б зразумець, ці мне, напрыклад, варта вывучаць той самы Python, напрыклад, каб зрабіць гэтыя інструменты. Вось гэта ўзломшчыкі коду. І выцягваць адтуль тэксты, а потым увогуле агулам-то хаця б файлы трэба ствараць, праўда, якія потым абнаўляеш праз папкі, тэчкі гэтыя. А можна той самы інсталятар рабіць. І гэтак далей. То бок, калі ўжо ёсць мэта зламаць Ubisoft'овскую гульню, мне падаецца, там адзін крок ці паўкрокаў застаецца, каб зрабіць свой інсталятар. Ты на мяне? А ёпта, я падумаў, ты за трусам паляцеў. Не, ну, слухай, мне тут яшчэ і з табою. Вошкацца. Ну, зусім не гэтае не прыпала ні на што. Мы і так купе губляем праз тое, што змерзлі. Так, спасылкі не працуюць, гэта так. Доступ до файлаў, чым зрабіць новую сістэму модулу для сваёй гульні. На сайце чужых гэта грошы і час. Гэта так, так. Ну, не, такі верхнеўзроўневы, гэта зразумела, гэта я спрабаваў зрабіць. Бо я нават не знайшоў, там жа ж ёсць некалькі праграмаў, мне падаецца, я перабраў 5 з іх, якія раскрываюць контент файлаў, каб паглядзець, ці тут знаходзяцца тэксты, ці штосьці падобнае знайсці, ідзе ўвогуле знайсці тэкст, бо у Outlaws, калі ўжо так прадметна казаць, там няма асобнага файла, які падпавядаў за тэксты. Там усё разбіта па лакацыях, узроўнях, вось гэткі падыход. Ну, вось. І, на жаль, не знайшлося ніводнай тулы, якая б дапамагла паглядзець, расшыфраваць код, каб паглядзець увогуле, ці ёсць у ім тэкст. Там усё карацей было сімбалямі нязручнымі, нечытабельнымі, карацей. Так, пераклалі першы Fallout. Ну першы, нішто сабе. Не, я даю перавагу другому адразу, я нават у бок першага ўжо нават не гляджу. Что ты хочешь, паскуда? Ты не бачыш, што я 2 мядзведзяў забіў, што ў мяне шубы з 2 мядзведзяў? Рыкае ён на мяне.
Чому у нас, до речі, надвага? Тому што у нас бонуса няма, па-першае, на 5 кілаграмаў. А па-другое, гэта шуба 5 кілаграмаў важыць. А, чморяць. Так, колькі у нас увогуле? 15 кілаграмаў цяпер важыць наша адзежа. Медыцына 1,5, гэта зразумела. Вада шчымаецца 4 кілаграмы. Давай. Пока мы тут грэцца будзем, трэба пасядзець, палупіць гэта ўсё. Так, увогуле ведаеце, што мне хвілінка патрэбная. Зараз прыйду. Так, усе на месцы павярнуліся. Збіраем тое, што зламалася. Што ў нас яшчэ ёсць на разбор? Пакуль што нічога, так? О, ведаеце, нам бы. Мы будзем ісці. Будзем на лакацыі бухта. Мне падаецца, там вежы не было, але там затое было кансервны гэты завод, на якім можна сабе загастрыць гэтае абсталяванне нашае, не выкарыстоўваючы каменьчыкаў. Крацей будзем ведаць. Помніць. Стоп. Я не ўзяў нічога на аднаўленне вежы. Металабрухт ёсць, а правады, засцерагальнікі няма. Вось так ось. Вяртаемся. I wonder if I can drop any of this gear. Да. Гэта непатрэбны шпацыр у адваротны бок. Такое сабе. Ужо лётаюць. Ваўчына, чуеш? Над табою крумкачы лётаюць, серуць на цябе. І гэта праз тое, што ты завіхаешся са мною.
71 перо. А мы ж, падаецца, гэтыя засцерагальнікі ўсё пакінулі ў шуфлядзе. Горпик сядзіць. Самотны, адзін. Ну, слухайте, мабыць, пад гарбатую ды паходнікам можа і перайшлі бы. Потому что есть такое ўражанне. Без страты такой колькасці тэмпературы. Шкада, што сонца не спрыяе, каб распаліць сабе вогнішча. А магло б. Gotta warm up somehow. Зараз дойдем, може побач тут. Хвилинка часу, і ми на місці. Там тепло, все на місці. Але ж, слухайте, у яе калории вытрачаюцца неверагоднай колькасцю. Мы прыйшлі толькі ў вагончык, павярнуліся сюды. У яе траціна калорый страчаная. Ачмурэць. Я маўчу пра тое, што яна яшчэ і смагу спачувае ўжо больш за палову. Што ёй піць вельмі хочацца, ну, дзеўчына проста. Гэта, мабыць, праз тое, што надвага вялікая. Там не 2 кілаграма, аж на 7. I'm not sure I can carry much more. А мы зараз ще закидаємо тебе. Ага. Так. 38. А што можна скінуць такого непатрэбнага, што нам у нашым падарожжы не з'яўляецца неабходным? Гэта... Так, тканіна 8. Мы цягаем з сабой медвежую скуру увесь гэты час. Божа, які дурныя. Так, гэтае скінулі. Потым... Тканіна, дзе яна? Металабрух. Так, гэтае трэба скінуць вось так. Адна засталася, хай будзе на ўсяляк выпадак. Тут у нас вельчыкі гэтыя пакуль што скінем непатрэбна, гэтыя цягаем з сабой добра. Інструменты гэта каб распаліць вогнішча. Ежы небагата. Адзежу не чапаем увогуле, адзенне. Так.
Тут нічога не чапаем. Кара ёсць. Вось можна сабе зрабіць хаця бы якія. Хаця б адную бярозку. Так. Запалки. Колькі у нас увогуле? 1,61, простое, што гэтых кілаграм. Нормалёва. Так. 37, 19. Скуры сохнуть. Так. Я спадзяюся, што там будзе зараз магчымасць нам зрабіць сабе вогнішча. Мы яго зробім. Пойдзем сабе пад паходнікамі. Давай, хутчэй. Так, што па навычках, дарэчы, давай паглядзім, колькі мы жывем. 79 дзён уже пражылі. Ух! Гэта, дарэчы, наш рэкорд у гэтай складанасці. Кулінарыя, распальванне вогню ўжо хутка будзе. Зброю гэтую ніяк не зрабіць, рыбалка, калі кніжку толькі знойдзем, шытво, ой, шытво як цяжка апаецца. Страляніна з луку, добра. Бок стральба з лука можна выкарыстоўваць толькі ў неабходных умовах. Нататкі такое, гэтага нічога у нас няма. Давай мы пакуль што зробім загадкавае возера. База. Скура медведя. Скура лося. И парка была, так? Это из необходного. Цвікадзёр. Это все. Что есть. Все, согрелись, доходим. Соника нема. На жаль, нема. Так, подсилкуемся. И ходим потиху. Но мы павінны паспяваць, што ў гэтым стрыме зрабіць вежу на уцешняй даліне. Калі мяне памяць не падводзіць, то там у нас засталося толькі акумулятор прынесці. То бок мы даходзім да вежы, тым больш, што з гэстам выйсці вельмі зручна, акурат на вежу можна прайсці. Так, гэта будзе тыпу наша база. І ўсё, і прайсціся ўздоўж дарогі, каб знайсці ўсе аўтамабілі, у якіх ёсць акумулятор. Я памятаю, што недзе, як яна назовецца, гэтая паліўная станцыя, там жа ж 3 машыны стаіць, вось недзе там і была ў нас магчымасць узяць сабе акумулятор. Тени есть, а магчымасці распаліць вогнішча няма, правильно? Правильно.
Так, зараз мы... Слухайте, я гляжу, что потеплело крыху. И мы можем пройти одразу на ту локацию, где кору лутать будем. Нигде не затрымливаючыся. Полутаем кору, вертаемся на ГЭС. По стомленности я бачу, что мы доходим до вежи. Пакуль что такі вось грубы план, але ўсё ж таки план. Спрабуем зрабіць усё гэта за один заход. Калі што, спальнік ёсць у заплечніку. Знойдзем сабе там недзе адпачынак. Ці ў пячоры пры пераходзе з адной лакацыі ў іншую. Як прыемна ўсё ж такі ў дзвюх шубах хадзіць, а? Паглядзіце, як мала падае тэмпература персонажа зараз. Прыемненька. Колькі адразу магчымасцяў адчыняецца. Толькі што надвага моцная. Вось гэта шкодзіць, вядома. Трэба будзе неяк выпрацаваць гэтым універсальны план па тым, як на локациях знаходзяцца якія інструменты з сабою цягаць, тому што цвікадзёр далёка не паўсюль трэба яго цягаць з сабою. Ён патрэбны толькі калі локацыя новая, нам трэба скрываць шафы, машыны, ды і ўсё. Ну і адпаведна рыбалка. Яно патрэбна, каб там лункі гэтыя адбіваць. Што яшчэ у нас там ёсць такое? Ножовка. Таксама не абавязковы прадмет, які трэба з сабой цягаць. Можна пакласці проста недзе на лакацыі яе, хай ляжыць на той выпадак, калі патрэбны металабрухт. Напілаваць сабе на рамонт, вось, і мець. Так. То бок гэта ўжо 2 кілаграмы, калі што. Сякеры тут гульнёвай няма, толькі крафтавая. Значыцца, ад яе ніяк не пазбавіцца. А з іншага боку, глядзіце. Сякера нам патрэбная, каб здабываць бярозкі, клёны і гэтак далей. Так, мы робім звычайна сякеры іх, але ёсць магчымасць рубаць іх і ножоўку спілаваць. Пры гэтым пры ўсім сякера важыць 1,75, а ножовка 1 килограмм. То бок гэта амаль што 750 граммаў эканоміі. Цягаць з сабою ножовку замест сякеры. І ножовку рамантаваць можна прыпасамі металабрухту, якую ты можаш зноўку ножовка жэш і зрабіць. Што, бля, ты дзе там? Давай, хадзі сюды. Зараз я твою сраку на пукан пасаджу. Сука, ты паглядзі на яго. І куды я трапіў яму? Ну куды яно трапіла? Схавай. Яна дзесьці ў яго захрасла. Ён мне адзежу падраў, сам падраўся. Давай, памірай ужо. Бо мне стрэлка патрэбная моя. Бяжыць. Козлина. Запаволился и потом побег. Ось же ж почвара, ну. Бежить.
Ты толькі бяжы тут, я тебе малю. Ты не туды бяжы, ты сюды бяжы. Бо там пераход на іншую лакацыю, калі ён там памрэ, будзе кепска. Наўпрост не можа згубіць гэтую стрэлку. О. Ёсць траплянне. Заебал. Вось так. Не твоё не тягай с собой, понял? I wonder if I can drop any of this gear. А ты все скуволишь, что тебе тяжко. Давай, сбираем кору, потом уже идем. А нам, слухайте, ведаеце што, памятаеце, як на першых страмах нам не шанцавала з надвор'ем? А зараз? Надвор'е зусім іншае. Вось колькі мы тут бадзяемся па гэтай загадкавым возеры, а завірухі не было. Лойча быў туман. Што адбылося? Вось яна наша першая. Ай, смачная. Так, там олені, я так разумею, храбустять снегом. Так, гэта галінка. І тут галінкі, там наверсе. О, кара. Так, тут наверсе, мне падаецца, не было, на схіле, мабыць, толькі. Вось тут. Ва ўцешнай даліне ж таксама трэба будзе прайсціся па бярозавым гаі, каб пазбіраць, бо там далей мы пойдзем у бухту і глыбей, і там ужо не будзе такіх зон, увогуле зон не будзе, дзе гэтую кару мы пазбіраем. Падаецца, у попельным каньёне толькі. Але гэта будзе вельмі далёка, і нам там няма чаго рабіць пакуль што. Пакуль будзем шукаць усе гэтыя бункеры там. Што такое? А, яна ўжо піць хоча. Мо там шыпшына. Шыпшынай праблем не будзе. Мне патрэбная кара праз тое, што трэба аднаўляцца, ў сэнсе таго, што ХП часам, бо разумее, што мы ж шпацаравалі. Зараз будзе гэтых праблем меней. Праз тое, што у нас медвежая шуба другая ёсць. Разумее, што мы будзем менш губляць ХП, вядома, праз гэтае замярзанне, што было звычайнай прычынай. Вось. Але кара ўсё роўна на пераходы, хаця б вось гэтых 10 горстак, якія мы там сабе генеруем, калі разбіраем яе, вось іх з сабой трэба мець. Я ўжо маўчу пра тое, што лепш напарыць, вядома, і цягаць з сабой у тэрмасе гарачую, але хоць неяк ды як ды. А травяной гарбаты няма. Калі пра гульню, то ёсць, у мяне зараз у заплечніку няма. Травяная гарбата, яна ж толькі дазваляе выспацца добра за кароткі час. Ну, тыпу расслабіцца і гэтак далей. Так, штосьці ёсць у траве. Ну, як для гэтай лакацыі даволі багата кары было, так што ўсё добра. Я заўжды думаў, што і лякуе. Не,
Не, я не лякую. Калі вось ты гуляеш на гэтай складанасці, да пакутаў, назовем гэта так, бо на пакутах ты лекавацца можаш толькі праз лекі. А якія тут там лекі ёсць? Там ёсць... О, бля, знікла. Была і знікла зноўку. Там ёсць шпрыца нават няма, наколькі я памятаю. На пакутах. Там толькі можаш зрабіць сабе нейкія пірагі, брайхаузена неяк так яны назовуцца, ці штосьці падобнае. Вось, і... Ой, што там яшчэ? Карацей, страву трэба рабіць сабе з мяса. Гатаваць. І вось толькі з іх дапамогаю аднаўляць сваё здароўе. Ну, карацей, рэцэптамі будзем займацца тут у гэтай гульні. Але калі зробім ужо всялякі Legacy of the Void, то што мы робім? Так, это ж галінка, так? Бліжэй кудысьці паглядзець. Все, нормас, залуталі. Даволі багата. Перад сном сабе натрушчым. Будзе у нас гарбатка бярозавая. Вось, а на звычайна вось гэтай, на няпрошаным госці, на ўсіх астатніх, калі ты сыты, у цябе бонус аднаўлення ХП, плюс бярозавая кара лякуе. Лечыць цябе. То бок, ну, значна прасцей праз гэтае гуляць. Тут, як ужо шмат людзей выказвалася, нават і Філ на Ютубе там, і Сергей заходзіў некалькі разоў. Гэтая складанасць, яна даволі складана толькі да тае пары, пакуль ты не зробіш сабе топавы лут. Топавыя адзежу. Тыпу, вось, як зараз шубы, вось каптур у нас застаўся яшчэ. Можна будзе зазірнуць за ім у адпаведную лакацыю з уцешнай даліны. Вось, каб зрабіць сабе гэты каптур топавы. І па сутнасці ўсё, а далей проста бадзяешся, эканоміш рэсурсы праз тое, што, напрыклад, гэтых каменьчыкаў, каб загастрыць сабе, нажаць секеру, іх абмежаваная колькасць у гульні агулам. Тое самае тычыцца і набораў для шытва, але там можна зрабіць сабе кручок з лескай і імі шыць далей ужо. Вось. А я ведаю, што ёсць дасягненне ў Steam пражыць 1000 дзён у адным захаванні. Вось гэта я хацеў бы зрабіць на гэтай складанасці. Гэта будзе даволі складана, па-першае, па-другое. І рабіць шмат чаго немагчыма будзе. Таму што за 1000 дзён, мне падаецца, і клён знікне, то бок лука не будзе, і бярозкі знікнуць, стрэл не будзе. Ну, карацей, свае некаторыя абмежаванні тут з'явяцца. Все, дайшлі. Папілі. І хадзім, як у нас там вечар. Ну, да пячоры мы ў любым выпадку дойдзем. Так, на сходы. Чакайце, не на сходы мне трэба. Гэта прыбіральня. Вось сюды мне трэба. Так, рыбу есці. Ну, тут жа ж ёсць зараз хвароба, цинга называецца. Ты не можаш просто рыбу есці і мяса есці. У цябе будзе ХП губляцца толькі праз тое, што ты есі адное мяса. Разумееш? Таму гарбаты, ўсё гэта мусіць быць. Тая самая кара бярозавая, якая нейкі там вітамін С. Дасці штосьці падобнае. Так, эканомім палівам у ліхтары. Можам падбегчы, бо нам столькі стаміны не трэба, каб адпачыць у пячоры потым. Маці шыла мне штаны. Гэта ты зараз пра што? Хвалішся?
З бярозовай кары. Гэта вершыкі. Wonder if I can drop any of this gear. Туман, туман, туман. Воу, воу, воу. Ужо не аднойчы я тут заўважаю гэты глюк. Што яна нібы ўкленчыла. Тыпу падае. Хоп-хоп-хоп, заскочила. А вось цікава, абнаўленняў не было. Вельмі даўно ў гэтай гульні, а Рагос аднавіўся. Няўжо механіку змянілі? Гулец, я паспрабую неяк звязацца з аўтаркай? З якой аўтаркай? Візантик, у суседзя ў маім дзяцінстве была каўказская аўчарка на імя Туман. Файны быў сабака. Слухай, у майго бацькі быў Туман. Сабака ў дзяцінстве. Ён яго вельмі любіў. Кажуць, разумны быў, просто шалёна разумны. Ён па загаду мог прыгнаць коня з пасвішча. Разумееш? Парода... Ён быў падобны на дога. На дога, але ён жыў доўга. Бо я быў ужо малы. Я памятаю, ён узрадваецца мне. Гэта простое, што ён быў колеру такога, ведаеш, нібы дым, сівы такі, як попел. Хутчэй, вось так ён выглядаў. Таму яго празвалі Туманом. Вось. Але ён недоўга жыў у маім дзяцінстве. Мабыць, там да гадоў 6-5, нешта такое. А так ён звонку выглядаў як дог. Але, ну, я разумею, што гэта быў не дог. Простое, што догі не жывуць так доўга. Колькі ў іх там, мабыць, 12 год максімум. Некаторыя пароды. А гэты, то бок, у маім дзяцінстве быў. І ў бацька, калі бацька яшчэ не быў жанаты, то бок, ну, там, яму было пад 20, мабыць, гадоў. Ну, з 15, штосьці такое. Моя павага, дзякуй. З аўтаркай перакладу? Ты маеш на ўвазе вось гэта? Перакладу The Long Dark? То калі патрэбная дапамога, я гатовы. У мяне вечары вольныя часам. То я гатовы дапамагчы. Галоўнае, каб яна паказала, што і як рабіць. А, дарэчы, вяртаючыся да размовы, мне хочацца павярнуцца да размовы пра тое, што пераклады павінны хаця б нешта каштаваць. Гэта звязана з майго пункту гледжання з тым, з асаблівасцю людзей, што людзі, калі нічога не аддаюць ад сябе, а толькі бяруць, то яны і не... як гэта... чакаем. Ну, то бок бескаштоўна азначае, што і не вартая моцнай увагі, ці за гэта атрымацца не варта. Вось так гэта выглядае, на мой погляд. А калі ты хаця б даляр пералічыў, перакінуў аўтару, то... Ой,
не тое. То ў такім выпадку ты адносішся да гэтага больш прыязна, ты ведаеш, што ты дапамог, узнагародзіў, вось, і больш шануеш. Вось гэтак мяне выглядае ў галаве. Не шануюць, так, візантик. Яны, калі плоцяць, яны больш шануюць. Гэта пра людзей маецца на ўвазе. Нават невялічкай грошы, але ўсё ж такі. Сам рытуал па сабе такі выклікае гэтую эмоцыю. Адні адносяцца да гэтага нібы, да, бля, нікому не патрэбна, таму бескаштоўна, вось неяк так. О, кішкі, слухайце. Гэта мы забяром, бо гэта нам трэба адрамантаваць свае рукавіцы. Так, шкадзе. О, і сюды нам. Оленя скоро. Так, это таксама давай з намі. Поехала. Згодна, але не 70. Не, ніякіх 70, пра што ты кажаш. 70 гэта толькі AAA гульня. І тое яна павінна за 70 быць, ну, гарантавана топам, тыпу Mass Effect'а. А не колда, напрыклад. Бля, хто падпісаны на мой канал, той ведае, як я плявузгаўся з апошняй колды. Мне так шкада тых грашэй, якія я на яе вытраціў, божах, ну каб толькі хто мог павярнуць мне іх. Яна не вартая ніводнага цэнта з тых грашэй. Так, можам прайсці. Не можам прайсці. Я не бачу нічога. Штосьці нейкія тэкстуры бачныя, а штосьці не. Во. Так, ну стаміны яшчэ багата. Мы пры добрых умовах мы дойдзем да вежы, радыёвежы. І што мы тут бачым? На доле, глядзі. Клён. Ну, клён гэта добра, але ж мне больш бярозка зараз патрэбна. А клён мне патрэбны праз тое, што ўсё ж такі мой лук, ён ужо даходзіць. Халера ясная. Туман. Ну, гэта не вельмі добра, што туман. Насамрэч. Бо трэба ўслухацца ў асяроддзі. Бо інакш на нас натрапіць нейкі. Тут жа ж недалёка пячора мядзвежая. І ён бадзяецца часта. Рук рамантаваць нельга рамантаваць. Лук толькі робіцца новы. Не супер умовы, каб пераход рабіць, але мы павінны ўсё ж такі дайсці. Так, я не люблю працаваць, таму мне абы на жыллё быццё зарабіць, а на гульні я больш за $3 плаціць не хачу. Гэта візантик, ведаеш, калі ў мяне змянілася такі падыход, калі я стаў зарабляць грошы на тое, што хапае на жыццё-быццё. Вось. І штось яшчэ. Вось так назовем. І тады ўжо ўзнікла вось гэтае адчуванне, што я не тое, каб мушу плаціць нейкія грошы ці штосьці падобнае, а што я магу, і такім чынам я падтрымліваю тое, што я карыстаю. Што, напрыклад, вось я калі набыў сабе YouTube Premium і гляджу беларускамоўныя каналы, адпаведна гэтым каналам плоціцца за мае прагляды. Не толькі падтрымка маецца на ўвазе, вось там як гэта супер падзяка ці штосьці падобнае.
Так. Ось тут. Сюди повинен бути шлях наш. Да, бо зліва, я наколькі пам'ятаю, зліва було засідка. Глядите ще раз ці. Карацей, ты сябе лепш адчуваць пачынаеш. Калі ў мяне будзе больш грошай, то напэўна таксама і знатам стане. Менавіта. Менавіта. Так, мне здаецца, вось так трэба ісці. Так, на што мы павінны напароцца? Мы павінны напароцца на шлях, дарогу у снезе, якая павінна ісці справа налево. Ну, адпаведна, нам трэба налево будзе павярнуць. Так. Не хочу з ім сустракацца пакуль што. Так, пагорачак, гэты знаёмы пагорачак. Але ён занадта круты. Каб на яго караскацца. Ці не? Ці так? Так. Так. Я заблукаў. Калі гэта ўніз з гэтага боку. Давай узгадвай, бляха. Дзе ты знаходзішся? Голова, два вуха. Ходзім сюды. О, бярозка. Вось гэта добра. Это у нас кто лежит тут? Той, хто не здюжил. Мы его лутали уже. Так, і адзіная гра, у яку ты граў, дзе можна заблукаць. Прывітанне, прывітанне. Менедзін банана. Ну, што зробіш? Туман ёсць туман. Такія ўжо ўмовы. Да і без туману я штосьці не пазнаю гэтых скалаў, дзе мы тут бадзяемся павакол іх. Я ж хацеў на вежу выйсці, а тут такая халера адбываецца. Бачу, што шмат праглядаў і знагарод было, таму шкада будзе, калі знікне. А чаму ён павінен знікнуць гулец? Штосьці мы доўга ўжо ідзем. Гэта наши сляды. Очмыраць, так. Штосьці я зусім тут паблытаў. Вяртаемся лепш у пячоры, пераначуем у пячоры. А на завтра выходзім зноўку.
За цэлы дзень, бляха, яна ўжо стомленая настолькі, што з'ела ўсе калорыі. Спатрэбіла, давай так казаць. Мы зноўку галодны. Наши сляды зніклі. Так, добра, вось тут наша дрэва. Каля дрэва там было направа, і там будзе пячора. Так, так. Бо я, звычайна, калі хадзіў з пячоры, я падымаўся тут, але бачнасць была. Была бачнасць, і можна было не хвалявацца, што ты недзе там не туды павернеш, і так далей, а тут... Усё не так, усё не тое. Так, все, Дёшин, давай тут раскладемся, отпашнем. I wonder if I can drop any of this gear. Так, ежи у нас усё роўна няма з сабою, тому сюды поклали. Думаю, вось воды напарыць ці не. Что у нас по воде? 1,53. Так, по дровах 8 ёсць. Добре, давай зробім воды. Come on, little fire. Так. Так. Дзе гэты паходнік? Трэба паскідаць, каб яно сохла. I could eat a horse. 9 хвилин, 10 хвилин. Ось цікаво, ці яно хопить, ці не. Експеримент попила. Поднимаем. Так, треба поесть. Треба поесть и будем класть спать. Як там у нас? Ще не раніця, ще далеко.
Давай так. Что есть? Ну, хотя бы уже светлее стало. В это поднять. И тягнемся. Правда, будет холодно. Если пойдете, хотя бы туман сник. Как можно было пройти, правда, не? I'm not sure I can carry much more. Зник, добре. Что вы тут шамасите? Я просто... Чаму я хвалюся тут заўсёды, таму што аднойчы я вось так шоў са стрэльбай у руках. Гэта было на першым захаванні. Адзін з першых досведаў. Вось так вось выхожу. І вось увидите, вось за гэтым дрэвам мяне сустракае медведь. То бок, ну, без шансаў. Я толькі ўскінуў яе на плячо, і ён мне просто на пахрапе. Павалтузіў. Адкінуў мою стрэльбу, ўсё гэта адкінуў ад мяне. Вось, і гэта, і пайшоў сабе. Ну, як заўсёды гэта збывае ў анімацыі. А я яшчэ недасведчаны гулец. Я падняў гэтую стрэльбу. Зарадзіў яе і проста яму ў сраку шпэньк. Ён павярнуўся і такі, што, бля? І другі раз уваліў. Вось так я зразумеў, што тут небяспечна. І медведь гэта не абы што табе. Так, зараз прачытаю. Дзед, хочаш перакласці асасінаў? У тым ліку так. Ну, то бок асасіны, і апошні там же былі, якія не гуляў. Эй, тэмпературка, давай, уверх. О, добра. Вось. І плюс, ну, мяне больш цікавіць Star Wars. Star Wars гэта вось я вельмі люблю. Так, у нас цяплейшае. Не, ну давай. Поднимаем. Идем. Тады звяртайся до украінцаў. Синдикат. Переклали синдикат. Штосьці не памятаю, пра што гэта. Ой, нязручна, што вецер такі моцны. Так, ён... Бляха, як заўсёды, супраць нашай... Куды мы ідзем, ён супраць нас дзьмуе, паскуднік гэты, ветрыска. Давай, дзевчына, давай. Так, холодно, усе гэта разумеюць. Вось нам туды.
Вось наша вежа, куды нам трэба дабегчы. Over. Того ваўка мы прайшлі, добра. Перакладваеш сіндыкат пра Лондон. Пра Лондон. Я ўвогуле не памятаю такую частку, слухай. Я ведаю, вось, а з апошняга Вальгала была, Адысея была, так, потым Японія гэтая была, дзе два персонажа ў цябе. Сіндыката не памятаю ўвогуле. We need to find food. О, блядь, дзеўчына, ты жарэш проста як не ў сабе. А хтосьці шамаціць з правага боку. Ёбаный рот! Жёваный крот, ты что? Михалыч, курва. Что ты себе дозволяешь? І так блізка быў, слухайце, і рыкаць не пачаў, калі нас убачыў. Ну, мабыць, не убачыў па гэтых бляха праграмных мерках. Але мне было дастаткова, што я ўбачыў яго. Ідзею. Иди нахуй. Блядь, душа у пяты. Просто тлустая почвара. I could eat a horse. Ведьмедь там сам, мабуть, не кажи, ну. Я сам такий, что? Ты хто такий? Ти откуда взявся? Все, треба ховатися. Треба ховатися, давай. Хутчэй, гэта не сваімі ольгамі клыбай. Збеглі. And this pack is getting kind of heavy. Але ж, конечно, вядома, упаляваць яго было б добра, правда, каб сабе тут напарыць. Гледжана, што ў нас тут? Бляшанкі. Адзем сюды. Паспім крыху. Бо у нас ужо і ежа канчаецца. Ну, як канчаецца? Рагоз канчаецца. Хадзем зараз паглядзім, што ў нас там адбываецца з надвор'ем, а то нешта вецер падымаўся. Паглядзім, чаго ў нас бракавала тут. Акумулятор ёсць. Глядзі ты. У нас, бачыце, металабрухты не было. Так, засцерагальнікі, зараз яна будзе позірк свой змяняць, пройдзе вачыма паўз іх, трэба паглядзець будзе. Так, засцерагальнікі стаяць новыя, добра. Толькі металабрухту бракавала тут. Всё? Зроблено. Зачинили. Так. Снег.
Ці мне падалося? А, гэта просто зверху падае. Так, што будзем рабіць? Ці мы спаўзаем, ці што? If I can drop any to scare. А куды мне кідаць табе спасылку на украінізатар сіндыкату? А мы з табою у... Як яго маць? Перамаць. Куды я палез? Чакайце, трэба ж нам вырашыць будзе зараз, куды мы пойдзем. Зараз сагрэемся і... Мне трэба у Свірн ідці, мне падаецца. Так. Давай сюды. Глядзіце, па-першае, у нас тут няшмат зусім ежы, а ежа была каля Свірна, мне падаецца. Так што мы пойдзем туды зараз на Свірн, і ўжо ад Свірна будзем вырашаць, куды мы далей цягнемся. Мы з табою у Дыскордзе недзе там у адным чаце былі, памятаеш, ці то у сквадзе, ці недзе там, можа ў Шагрэйле недзе. Вось праз Дыскорд лепей за ўсё, мне падаецца. Так, давайте пакуль што п'ем крыху, з'ямо рагоз. Праўда, бо мы зусім там хутка самлеем, мне падаецца. Так. І пытаннем. Мы дойдзем зараз да Свірна, там у нас будзе магчымасць палутаць карышча. Так. Палутаем кары з гэтага бярозавага гаю, адновім сабе ежу. А далей пытанне наступнае. Мы ідзем далей па лакацыях, якія патрабуюць аднаўлення вежаў. Ці мы зробім невялічкае адгалінаванне і сходзім у Ваўчыную гару, дзе ў нас 100% ўжо высохла гэтая футра пумы, і мы можам сабе зрабіць каптур. Што вы лічыце будзе лепшым? Так, пашукаў, калі ты ёсць, то не пад сваім нікам. Не, там не дзед Максім, там Максім з фаміліяй, мне падаецца. Там будзе, калі што, на аватарцы не скейтборд, як ён. Ой, халера. Дошка гэтая, каб па снезе лётаць. Сноуборд, сноуборд. Было б непагана гэта. Згодны. Чтоб каптурак гэта сабе зрабіць. І мы б мелі па сутнасці ўжо топавы лут, які толькі магчыма ў гэтай гульні. Так, недзе тут побач быў сыход, мне падаецца, на кукішках можна было спусціцца з гэтай гары. Вось. Так, ідзем уніз. Улева гэта будзе ў нас да сядзібы. Нам туды не трэба, нам трэба ў Свірн. Нам трэба прама і направа, мне падаецца. Альбо адразу направа. Бо ось там мосток, правда ж? О, да рэч, слухайце, я штосьці іду тут, пакутую крыху. А мы ж можам сабе зрабіць вогнішча.
Зараз пару галінок зберем і зробимо собі походники. Галіновий клондайк. Так, дослав нібито тобі. Добре, дякую. Я погляжу. Нібито кому ти дослав. Ну, як стрим скончив раз 1,5 години, то откажу тобі там. Добре? Perfect. Годину 43. А, шмарить можна. Щось я розогнався занадто, мені подається. Все, так, там Can't дивіться. feel my hands. Все, потягнулись. Стоп. А у меня хоть нечто есть? Как сыграть тут? Та ну чекай ты, боже. Вот давайте так. 7 хвилинок, 9 хвилинок, бля. 25. Ось так. Сыграемся горбаткою, да за одною хп собі, покуль дойдем до свірна. Так. Мосток. Нам треба вийти на дорогу отсюль. Потім там улево триматися. О, ні, як вітер стішав, ці мені подається. Подається, бо ми встали вельми марудно істі. Дивновато, коли поворачиваешься боком, ты ніби йдеш у бок ад ветру, і он тобі дозволяє йти доволі хутко. Але при гэтым при всім стрейфом ідеш доволі хутко. Так, у тебе гук гульні захоплюється тільки з мікрофону, я думаю, щось у тебе не так. Ні, з якого мікрофону йде, просто захоп гульні. Я про ЗБС стримлю. А что не так? Розповіді, що у тебе не так, як ти чуєш?
гук гульні. Няма гуку гульні, толькі калі я кажу. Оу. То бок зараз мелодыя ёсць, а ты яе не чуеш, правильно? It's so cold. Ніхуя себе. I just want to lay down for a bit. Гэта штосьці новае. І для ўсіх так, бо ты першы, хто так скардзіцца. У мяне адзіная змена, якая была апошнім часам, гэта тое, што быў мод пастаўлены Streamlabs, каб на экране было бачна паведамленні з 2 платформаў. Ну і адпаведна, калі там донат будзе залятаць, яны таксама даюць магчымасць паказваць гэты донат праз гэту платформу. Так, план давайте наступны прыкінем. Мы зараз ідзем да Свірна, там адпачываем, грэемся. Магчыма, яшчэ сёння лутаем гай бярозавы. Так. І потым, мабыць, пераначуем і ўжо потым пойдзем за скураю пумы, якая знаходзіцца ў нас на Ваўчынай гары. Так, ведаеце што? Каб праверыць, ці тое, што Managing Banana напісаў, ці яно так, ці не так, я зараз адкрыю АБС-ку, пагляджу, як у ёй статыстыка выглядае. Гэты кантроль мікрафона і ўсё такое. Зараз дойдзем да захавання. Назовем так гэтае. Сюди павінны паспяваць зараз. Ёсць, так. Wonder if I can drop any of this gear. Так, во наша шуба другая. О, я забыўся, тут ёсць. Усё, адмена. Адмена, у нас адмена. I'm gonna need to eat soon. У нас адмена, каптурик мы і тут зробім сабі. Мы сюды перанеслі. Вось як важна рабіць нататкі, бляха, а не рабіце так, як я. Зараз мы зоймемся тут вытворчасцю каптурика і ўжо адсюль пойдзем. Бля, ежы няма. Ежы няма. Кап цябе ліха. Так, што па дровах? Дров нема, ежы нема. Сюды мы скідаем трусіную скуру, бо мы з сабою цягаем яе. Так, і мне падаецца, що вось тут трэба скідаць вось гэтае. Ага. Так, гэтыя рэчы, якія клёнам завуцца. І бярозка, мы ўсё сюды. Не, трымай. Нельга так рабіць. I'm not sure I can carry much more. Та ты не скуволь, все добра. Так, гэта ўсё мы выклалі. Так, давай глядзець, што мы можам пакінуць. Для новыя дрэўцы нам трэба схаваць. А можна, дарэчы, зрабіць і лук будзе. Можа, не зараз, правда. Глядзім. Так, што тут? Засцерагальнікі ёсць, гэта ўсё ёсць. Гэтага нам хопіць, каб пайсці палутаць. Гэта мы скідаем. Ліхтар скідаем, сякера не.
Сякеру давай скидаем, ножовку берем с собой. Так, гэты, вядома, скидаем. Так, што яшчэ можам кінуць? Папілі ваду. Бо мне зараз трэба ісці за палівам таксама. Палівам таксама. Тут усё. Дробязі, запалкі, кара, бяроза. 700 граммаў, кілаграм 700. Так, сюды хадзі. Бейсбол. Бинты возьмем с собою, гэта ўсё с собою. Так, кору давай лепш возьмем. 2 кубки, каб было. Все, нам трэба ісці. Трэба лутаць бярозавую кору у гэтым гаі. І, адпаведна, збіраць дровы, якія там ёсць. Чакайце. Дзе моя АБС-ка? Я пакуль што не буду бачыць паведамленняў, якія вы будзеце пісаць, калі што. Хаця, з іншага боку, чакай. У мяне ж тут ёсць. Вось так буду бачыць. Усё буду бачыць. Так, гатовы. Глядзі, менеджмент банана. Я бачу, што з працоўнага стола здымаецца гук, то бок гульню ён чуе асобна. Ён у сэнсе АБС і павінен перадаваць табе. Адзінае, што я бачу, што гукі гульні пакуль не перакручваюць ліміт зялёна-жоўты, то бок значна менш гучнасці. На голас багата гучнасці, а на гэтае менш. І такім чынам атрымліваецца, мабыць, што ў цябе агульная гучнасць троху ніжэй, і праз гэтыя гукі гульнявыя яны не прабіваюцца праз узровень тваёй гучнасці. Вось так хутчэй за ўсё гэта выглядае. Так, гаразд, усё гаразд. Можа, то ў мяне кампенсацыя гучнасці была. Ну, штосьці такое, так. Ведаеш, што можна зрабіць? Зараз вось так. Во. Я дадаў на гульню 1,5 дБ. То павінна быць гучней. Самая гульня маецца на ўвазе. Так, нягледзячы на тое, што мы так добра палюем апошнім часам на мядзведзяў, я б не хацеў яго тут сустрэць. У прынцыпе, як і лося. Ён мне не патрэбны зараз. Я б хацеў усё ціха тут абысці, залутаць. Вось гэтая кара абдзертая, гэта лось, калі што. Та чакай ты ўжо. Так, алень я ўбачыў, то бок сюды можна прыйсці ўпаляваць яго. Колькі бярозак, бляха, і ніводнай бярозавай кары. Гэта як?
Нам бы тут олень придаўся б, бо запасаў ежы няма. Мы б яго насмажылі сабе. У кишеньку, конечно, не поклал бы, просто что на меня драпежники будут скакать, так? Было бы больше вольно в своих перемещениях. Horse. Так, як вы глядзіце на тое, што мы зараз паварочваем у бок аленя? Мне падаецца, мы ўжо ўсё знайшлі, ўсё, што можна у сэнсе кары. Мядзведзя я не бачыў, слядоў не бачыў. Значыцца, ён не павінен тут з'явіцца. А мы сабе аленя хапнем. Я спадзяюся, толькі нам хопіць сілаў, каб дацягнуць яго да хаты. Так, ён жа ж тут быў. Гей! Парнокопытный. Восемь там. Так, нам трэба паходнікі, бо гэты перадапошні. Come on, little fire. Так, куди ти пойдеш, малеча? Добре побіг. Ён добре побіг. Нам туди і треба. Так, гэта я потым пагляджу, выбачаюся, пакуль твіч у мяне складзены. Слухайте, ён усё скача і скача. Ён што, выбег у мяне на ваду? І што? На воду выбег. Добре, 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 добре. Де моя стрела?
This pack is getting kind of heavy. Все, ходім так. З'їмо криху. Треба гэтую дзяўчыну залутаць. Come on, little fire. Come on. Так, усё распалілася. Гэтаму пакуль што згасім. Так, давай палкамі до гадзіны, здаецца, так. Мне не падабаецца. Мне не падабаецца гэтая вось ж. Дзякуй Богу, што вецер сціх. Так, усё. Яшчэ одно. Wonder if I can drop any of this gear. Все, ходим потиху. Что там у нас ходить? Блять, не бачно пакуль што. Лось. И тут лось ёсць. Так. И тут лось ёсць. А руки чешутся. Просто чухаются, як мае быць. А хочацца, тым больш, што тут стаіць вось што. Калі хто не ведае, тут можна захавацца. Ён на цябе пабяжыць, а ты туды хопа, скокнуў, і ўсё. Ён цябе не зачэпіць. I can barely walk with this much gear. Будзе яшчэ ласіная скора адная тут. Ну, ў сэнсе, яшчэ адная. Другая засталася ў загадкам возеры. Колькі багацця. I've never been so hungry. Ще сколькі мы, 80 дзён амаль што хадзілі, бадзяліся па гэтай гульні. Ніводнага лося не сустрэлі тут на таве. Дзе мы сустрэлі першую чаргу у гэтай у дрыгве. Потым адразу на загадкавым возеры, вось трэцяя лакацыя, куды мы перайшлі, і тут лось таксама. Вось зараз музыка, дарэчы, перакрочыла сярэдзіну жоўтай зоны, бо павінна было чутна быць. Так, а цёпла? Слухайце, яшчэ і цёпла. Халера ясная, ну ты паглядзі, якія ўмовы, ўсё для палявання. Сахатага ўпаляваць. А шыпшына ратуе цынгі? Так, шыпшына дае, яна багатая на вітамін С.
нам з гэтага блин, тут таксама, слухайце, у нас та і дроў няма, каб тут займацца прыгатаваннем ежы вялікай колькасцю. I'm not going to be able to carry this load for much longer. Разумееце? Нам жа ж трэба, каб былі дровы. Так, вады трошкі ёсць, а вось мяса зусім няма. Лося, нам бы яго паляваць, і нам ўсё, што патрэбна ад яго, гэта скура. Больш нічога. Oh, yeah. Але трэба адзначыць, што... Так, у мяне няма... Ой, галінак няма. То бок, пакуль я ламаю факел, ён ужо згасае, я правильно разумею? I'm starving. Так. Цікавий квест, правда? З факелов зараз нарабіць сабе дастатковую колькасць. Паліва. Так, 25, 26. Давай, все, что ниже 30 избираем. Вода пол-литрики. И тебе так само готовить. Добре, так, зараз мы скидаем все, что у нас было сырое с собою. Это вось гэта, и гэта, коды, и вось гэта, так. Ежа ёсць нейкая. Але трэба палівам. Один, 30 і все, готово дастаткова для закипання ёсць. Что мы можем тут зрабіць? Так, не-не-не-не-не, во, 7 хвилинок. Девять, 31, 41, так. Так. Секира ёсць, потом остатнее заберем.
Так, слухай, что? Слухаю, уважаю. Секира 12 хвилинок, 2 драўніны. Давай. Yeah, all I can think about is food. Раз, два. И все, так. Збираем. Так, а ведаеш такую гульню, як Vintage Story? Не, не чуў нічога пра яе. Усё, набілі сабе страўніка. Выдатна. Так, чекай, 30, 25, 30, так. Збираем. Что за яна? Что за гульня? Мне падаецца, ты мне таксама пісаў калісьці пра падарожжа студэнцкае. Было такое? Клаустрофобія пачынаецца. Зразумела. Цікава, бо мы пераначавалі, дарэчы. Не так даўно ў пячоры. Гатуем. Так, 50 хвілінак ёсць. Тут 14 ёсць. I'm not sure I can carry much more. Ідзем, што мы можам яшчэ тут разламаць. 39 хвілінаў на 4 драўніны. Халера ясна, ты паглядзі на гэта. 58,6. Давай так зробім. Гэтым. Так, гэта Майнкрафт з больш сур'ёзнымі механікамі, але асобная, не мод. Не, нічого. Знову повторю, що нічого. «16 хвилин, 54 хвилини». I'm gonna need to rest soon. Так, розмістити треба. Так, і тут готуємо кілограмову готову, так. Ось там скриня була під сходами, правда ж? Угу. 39 хвилин. Так, забрали. Так, ось сюди покладемо. Что зяння накрывает нас, так? This pack is getting kind of heavy. И все, выклали. Так, давай-ка мы зробим наступную воду. Так, 2 годинки. 31. Зараз мы тут приготуємо березу.
Ага. Вот кавалочок з'їмо. Добре. Так, треба наробити собі походників. По-перше, добрих таких. Один есть. И другий есть, видатно. Покуль достатково, правда, що у нас 4. 42. Так. Так, і ось так. Повинно бути добре 49, 39. Так, ну давай на нашем спальнику будем спать. Так, у нас там 7 годинок будем. Так. Я, до речі, ту гульню, де там подорожжя, усё гэта, я її додав у вишліст, але поки що там була знижка на Halloween в 10-20%. Тобто не вельми велика. На 4 приснули. Добре. Повинна проснутися тільки рано, це вже буде світло. Усё, чудовно. Подняли. Водицы попили. Съели. Так, ежа есть, вода есть. Я мяркую, нам треба зробити собі каптур. Аба, ось такий шиковний каптурик за 12 годин. Шиковно, так. П'ємо воду. Знову 3 годинки. Так. Як наша клаустрофобія там? Нормальово. Так, і знову давай 3 годинки. Шиковно. На завтра у нас зосталося опошній етап, який ми завершимо. Так. Що у нас тут відбувається? Може лось есть, який хоче з нами поділитися своєю скурою. Так, 1 ковалок, 2 ковалок, 3. Ось так ось. Небагато, слухайте, я думав. Лось. Ведаешь, я тут подумал, что мне и мясо-то потребно, не только скура. Или он, напевно, сошел отсюда. А чому ти не боїшся мене? Так, по сутності ми шмат що поспіли, шмат що зробили. Зараз треба вирішити, куди ми рушимо далі. Треба проузгадати, бо я пам'ятаю тільки наступна вежа, радіовежа, і вона знаходиться у кутовій локації, вельми далеко від нас. Ось, таким чином
мы, вядома, паспеем дайсці за гадзіну рэальнага часу да яе. It's dusk, so I Ось, can't be far але... behind. Але я ўпэўнены, што павінна быць яшчэ на шляху да гэтай лакацыі, яшчэ недзе там гэтай радыёвежы. Бо я не ўсе памятаю. Нешта пакуль што не ўзгадваецца. Трэба будзе пакорпацца ў файліках не гульні, а на мапах, якія ёсць асобна лакальна захаваныя. Cold is making my head feel thick. Спужаўся. Толькі калі падышлі. Все, схаваліся, так? Што ў нас па стаміню? У нас да халеры яшчэ стомленасці ніякай. Ну, ў сэнсе таго, што мы мне падаецца, нават не ўспацелі. Так, давай скінем дровы сюды бліжэй да вогнішча. Так, ну сядзець, ламаць гэтыя таксама не варта, правда ж, скрыні. Яны ж ламаюцца рукамі. А чаму і не? А чаму і не? Калі рукамі, то давай рукамі. Так можам усю ноч, калі што. Так, о, середина ночи, добре. Гэта будзе апошняе. Пойдзем класціся спаць. Трэба будзе яшчэ выйсці паесці. Чекай, где мы тут? Это машина. Ось тут у нас дровы. Инвентарь 22, добре. Яшчэ вось гэта одна ёсць. Вырабляем. Яшчэ мяса трэба бахнуць пайсці. Хто там пытаўся пра завіруху? Вось яна. Грацей, мы будзем сыходзіць з гэтай лакацыі, у нас не застанецца ежа. Так, давай. Цікава, яна за 7 гадзінаў выспіцца ці не? Ну, амаль што. Амаль што. Усё шыкоўна. Дзве бутэлькі з сабой. Так, дзве бутэлькі з сабой. Паходнікі з сабой. Тут у нас сохне да халеры ўсяго. Раз, два, тры, чатыры там. Так, трэба нататку зрабіць. Сюды, сюды. Цешная даліна. Сядзіба, 3 бярозкі было, 3 клёны. І свірні.
медвежье футро. Пуму мы уже забрали. Скоро оленя. 4 трусиные скоро. Так. 4 клёны. 1 березка. Ось так. Да, блядь, я знову... Ой, escape. Ось дивно, что... 3 березки, 3 клены. Верно. Клены. Березка. 10 вантробов. Так, что во всех остальных эскейпом выходишь, а тут не. Тут эскейп гэта на просто выйсці. Так, гэта мы зрабілі, гэта зрабілі. 2 скуры оленя. Так, по мапе. Чекай, где наши есть? Так, River Valley. Investigate signal. Адремонтовать трансмиттеры. 4. А чому только 4? То бок нам трэба, глядзім, што ён нам піша. Нам трэба зараз чакаць паўночнае ззянне на гэтай вось лакацыі, каб знайсці бункер. О! То бок, тыпу што, мы адрамантаваліся? Аэрадром адрамантаваны. Мілтон адрамантаваны. Багна адрамантаваная. Возера няма. Уцешная даліна адрамантаваная. Вось тут няма, мне падаецца, ні на чорным камні, ні на попельным каньёне, ні на гары. Вось тут пункт запусцення. Мы там... І не памятаю, каб мы там былі. А можа і былі, слухайце, я не памятаю. О, приехали. Але ж нам кажа, гульня кажа, што нам што трэба шукаць сігналы. То давайте гэтак і рабіць. Вось так і будзем рабіць. Нам няма чаго ў такім выпадку адсюль сыходзіць з гэтай лакацыі. Нам трэба толькі ежу. Правильно? Что там по надворью у нас, так? Бо у нас ежи небагато. Нам трэба поляваць. 7 стрэлаў ёсць. У сядзібе, дарэчы, можна схадзіць у сядзібу і зрабіць сабе стрэлы. Бо там бярозка. 3 штукі. Лось, ты дзе? Лось знік, так. Ёсць радыё, ёсць яшчэ радыё вышкі направо, але яны не дзеля квесту, а дзеля душы. Тайнікоў капсул, у якіх можа быць адна палка і адна кніжка. Ну гэтая жоўтая, правда? Жоўтая скаля. Калі шукаеш. Блакітная гэта бункера, а капсулы гэта жоўтая, наколькі я памятаю. Так. А, дарэчы, слухайце, я як прыдурак бадзяюся тут, а мы ж каптур сабе не дарабілі. Оп, оп. Давай. Апошні.
Апошні рывок, як кажуць. І мы пойдзем зараз у сядзібу. Па дарозе, мабыць, мы там настраляем сабе ваўкоў усялякіх. І ўсё такое. О, ты паглядзі, якая прыгажосць. 4,46. А? Ёпта. Всё. Баба замуж ідзе. Паглядзі, якая прыгажуня. Ёлы-палы, божахна. Гэта не дзеўчына, гэта мара. Вы разумееце? Яна ў мроях толькі прыходзіць такая. Ну, значыцца, давай так. Калі ў нас яны не уплываюць на сюжэт, мы гэтае зробім пазней. Вось і ўсё. Будзем ўсё роўна па гэтых лакацыях бадзяцца. Яшчэ шмат, што там рабіць трэба, там замалёўваць. Ёсць такое задача ў Steam і гэтак далей. Гэтым будзем займацца. У нас, дарэчы, хто не заўважыў, у нас адзежа дае 30 градусаў цяпла зараз. То бок, калі будзе мінус 30 звонку, яна спакойна нам дасць гэты плюс 30. Аж мурэнна? Аж мурэнна. Так, вады папілі. Зараз ваўкі... Ваўкі зараз будуць разбягацца. Паглядзім, паглядзім. Так, ну і вядома, трэба нешта з інструментамі будзе вырашыць, пакуль у нас... Ну што, пайшлі, няхай сабе ў кепскае надвор'е, але пайшлі. Вось, бо чаму сядзібу яшчэ хачу, таму што алені там маюцца, шкада, што лось сышоў, але што паробіш з ім. Тут нічога з ім не зробіш. Затое мы там можам ад сядзібы недалёка аленне пасвішча ёсць. Можам сабе настраляць некалькі, каб мяса было. Тым больш там пліта гэтая на 6 месцаў. Ну і вы толькі паглядзіце на гэтае. У нас маленькая стрелочка ўніз, бо 0. Бо 0. Вось так вось. Кластрофобію мы вылікуем. Вось каб хто яшчэ падказаў, дзе ў якім раёне знаходзіцца бункер. Ці варта было б, напрыклад, начаваць у пячоры каля гэтага палеглага самалёту. Мы увогуле пазбавіліся б гэтага эфекту клаустрофобскага. А так усё, што я вам скажу, віншую, у нас баба апранутая па самых лепшых гэтых мадэльерах. Там ніякі не Юдашкін, яны смокча проста у баку. Гэта нават не... Я не ведаю іншых мадэльераў. Бо Шанель у галаве, але Шанель гэта ж як і жанчына, якая прыдумляла водары, правда? А не модніца. Дарэчы, там крумкачы. А пер'е нам патрэбнае, каб зрабіць сабе стрэлкі. Так, у мяне ёсць адное выжыванне, дзе Астрад не выкарыстоўвала лук і ракет... Ну, ракетніцу я не выкарыстоўваю, бо пераключацца мне цяжка, калі перастаеш карыстацца лукам. Усё, одно перо. Блять, курвы потлатыя, хулі вы лётаеце тут? Падонкі. Так, толькі камні і сякера. Ого, то бок ты, каб заваліць ваўка, выбачаюся, так, трэба на яго кідацца і сякера лупіць. Такім чынам наносіш яму шкоду, ён потым падыхае дзе-небудзь. Бо аленя ты хер раз 2 сякеру заб'еш, наколькі я разумею.
Гэта наўпрост немагчыма тут. Так, часам бывае крыўдна, калі ідзеш драцца з ваўком, а ён убегае, есці хочацца, ну вядома. Бежиш. Тозик, чакай. Ты ж мужчина, давай биться. А калі ты там паспяваеш пад хвост задзірнуць? Што ён мужчына? О, кавалачак ёсць. Так, нам трэба дровы, у нас дэфіцыт нейкі. Па дровах. Во, усе тут, я так разумею. Кинуть усе, так. До речі, заважили, що у нас був плюс? Одежу ідеш так? Так, усё. Значится, давай так, мы... гэтыя рэчы. Ось тут ялова яшчэ. Што у нас тут? Лекі, там пусто. А каністра нема. Так, ну давай у такім выпадку вось гэтыя дробязі мы сюды. У сядзібу. Так, гэта у нас у шафе было, наколькі я памятаю. Але не толькі з дапамогай ваўка. А, ну так, можна ж яго нацкаваць туды. Каб ён падбег і воўк яго заб'е, а ты ўжо ваўка, атрымліваецца, адпужваеш. Будзеш і ён збяжыць. Так. Есці хочацца. Бежиш бы хутка. Паспяваеш разгледзець усё, што ёсць пад хвостом. А потым ён збегае у захад. Добра. Так, хадзі сюды, праверыць трэба, ці актуальныя гэтыя запісы у нас былі. Я ж не мог паблытаць нічога гэта, калі штосьці не тое, то значыцца памылка. Так, ёсць 3-3. И все тут пусто. Значится так. Поднимаемся наверх, скидаем лишний тяжер. И все, что нам не треба. Давай мы гэта вось сюды. Тут нічога не чапаем, тут не чапаем. Стоп, а куды я? Так, я ў свірне забыўся ўсё. Я пакінуў усё ў свірне у той, бляха, у скрыні. Так, літр вады мы скінем. Давай гэтыя. Так, гэтая ножовку таксама скідаем. Не, ножовку лепей возьмем, а сякеру скінем, во. Бо яна важыць значна больш. Гэтае скідаем. Гэтае скідаем. Бляшанку з сабой. Гэтае скідаем і гэтае скідаем. Так, 27-35. Выдатна. Гэтага нам хопіць. Спальнік. 50%, дарэчы. Бачыце, добра, што мы тут апынуліся, і у нас тут ёсць магчымасць зрабіць сабе новы лук. Бо ён нам патрэбны. Пакуль мы будзем чакаць паўночнае ззянне. Так, насколькі пер'яў? 12 усяго. Давай так. Гэта не перашкодзіць нам нічога. Сюль. Усё, гэта мы кінем на падлогу. Усё, а ў свірн трэба павярнуцца, каб узяць. Чакай, вось тут, мабыць, лепш выходзіць, не? Вось тут была гэтая кавалак мяса. Нават тут 2 было. Усё.
Ходим. Будем полевать. Так, полетели уже. Зараз надворье изменится. Ну, паскуды ты погляди. Давай. А чаму не? Вы мне все равно зараз будете перешкоджать. Я буду оленя нести. И на меня атакуют. Чуешь ты? Пацук. Ага, і все. Все зрозумів, утямив, хто тут господар. Так, ще півгодини гуляємо. 100%. Може трошечки болей. Поглядім. Коли буде у нас нейка там зяння вночі, то відомо погуляємо болей. Так. Щось я не бачу. А де дівчина? Оленів нема. Нічого собі. А чому їх нема? Холера вас берега. Ось це сюрприз. Неприємний сюрприз. Зато, глядите, бярозкі аднавіліся, а я памятаю їх, як я гэтыя бярозкі лупіў. Так, шановне спадарство, у нас трохи тут складанасць узросла. Вядома, не крытычна, але ўсё ж такі не вельмі прыемна, калі зачына знікаю, як гэта? Гей, што адбываецца? Так, там ще кавалок мяса быў. Один быў, і один застаўся у свірна. Так. Колькі я пам'ятаю, я його не чіпав. Ён не псаваўся. Мабуть, і зараз його чіпати не варто. Что по часе? Уже вечер, амаль что. Можно позбирать дров и занести у хату. Так, а можно... А можно что? Ісці ў свірн. Адзінае, мне гэтая ідэя не падабаецца тым, што там побач з намі можа быць мядзведзь, які, калі будзе паўночнае зелені, нам наўпрост не дазволіць даследаваць мясцовасць на наяўнасць чаго б то не было. Так.
Так, ну а ноч мы пратрымаемся праз тое, што ў нас ёсць кавалак мяса яшчэ там. Шкада, што няма ніякага аленя тут, ніводнага. Дзіўна, туман, просты туман, нічога болей і тут на табе. Так, вода у нас была, там литриков 5 приблизно. Была. Памятаю, что стояла на этой бляха тумбочцы каля плиты. Мы пакуль тут драўніну гэту ламаем, там не з'явіцца у нас за спінаю ніякага аленя. Было б прыемна, калі б так гульня падгуляла крыху. And this pack is getting kind of heavy. Цяжка, цяжка. Дровы носіць цяжка, так, дзяўчына. Што паробіш? Такое жыццё. А слухайце, а што я з куголю? У нас жа ж воўк ляжыць, якога мы забілі. Ха. Ваўчына ёсць, значыць, зараз будзем смажыць. Вунь там другі. Що бяжыць? Ну, пляцецца. Бяжыць, гэта так, занадта гучна. Адзінае, што кепска, гэта тое, што ў нас клаўстрафобія, так? Гэта трэба недзе павадзяцца, нам так нармалёва. Ну, штосьці ты небагата тут. 49 хвилинок. Давай. Давай мы тут побольше с тобой одразу покладем твой тлушч. Хоть ты и не тлустый, але аднекуль-то мы его достали. Чотири кавалки, гэта сотні. 100% сотні, нават паўтары. Воўчынага мяса. Так, тут мы готовые. If I can drop any of this gear. Так, вода ёсць, ёсць.
Значит, робім наступные. У нас же ж есть. Почекай ты. А, мы не взяли. Чекай. Чекай, где? Куда мы подели? Наша ГТР, чего? Зараз знову забудуся на їх. Будем є щастя. Так, размещаем сюда. Подпаливаем походник. Распаливаем плиту. Готово. Come on, little fire. Шикарно. Perfect. Хутка у нас буде 5 уровень. Да? Сховайте його. Так, і там у нас буде ще лепше. Так, годинка. Готуем давай мясо. Размешаем мясо. This pack is getting too heavy to carry. Так, ще один. Готово. Так, ти в аду. Так, скоро зараз треба буде посушить. Давай тут. Раз. І давай. Так, березку скидаємо сюди. Аж 5. 5 березок. Хто б мог подумати. Так. Что у нас тут? Годинка есть. Это 28 хвилинок. Это не личится. Готово. Так. Ну, 4 літри гэта занадта мало. Мне падаецца літраў 12. Треба зараз приготовить, как было подобное нечто на запасы, правда? Так, давай 22. Ямо. Вот так. Так, а там что? Так, самое главное. 10 хвилин, 9 хвилин, 7 хвилин. Да, даем. Приблизно так. Вот только что. Выдатно так, расплавление все. Все, выходим. Чекай, сколько у нас там температура? Ой, Sure, I температура. can carry much more. Давай, з'їмо. Цікаво, як у хаті темно стало. А на вулиці ще доволі світло. Так, 10 до закипання, 9, 8. Так, ну годинку еще постоим. Потом не подвесим. Стоп, сколько у нас тут годин?
28, 7, 9, 10. Man, this pack is getting kind of heavy. Поки нічого не бачу. Потім прочнемся. Или что поправим. Тридцать 5 хвилинок, аккуратно полгодинки нам хватит. Семь, 5, 4. Да уже не закидаем. Так, давай каву хотя бы зробим. Кишеню. Стоп. Уже не взять. Давай так подпалимся. Пойдем у ложек спать. Так, толькі вось пытанне пра тое, што мы чакаем гэтай ночы. Ці будзе ў нас... Я чую грукат ад ветру. І будзе ў нас магчымасць паўночнае ззянне прыхапіць. Нема. Паўночнае ззянне не было. Шкада? Шкада, что тут сказать? Так, давай мы покинем тут усе гэтыя. Палку возьми одну. До речі, там заўважу, мабыць, нема інструментаў. Таксама. У свірні не было, і тут таксама нема. Угу. Дрэўка, толькі не секіруем. Што? Святло патрэбнае, так? Пачакаем. Зрабілі так, простая страла. Што магчыма, 1,5 гадзінкі. Сутнасці нам на 3 хопіць, на 4 нават. Добре, клаустрофобія трымаецца.
Сёння блага выглядаем. Так. Лосів упаляваць. Было б добра, калі б мы упалявалі яго, не? Ну, на дворе такое себе. Чому зараз іду у сядзібу? Ой, у сядзібу, у Свірн. Таму што там, магчыма, з'явіцца і лось зноўку. Буду спадзявацца на гэтае пасярод дня. І мядзведзь таксама можа з'явіцца. Што, адпаведна, нам дасць магчымасць шмат мяса зрабіць сабе. Вось, ну і скура. Футра ягоная таксама прыдасца. My fingers feel numb. Ваўчына ідзе з правага боку. I've never felt so cold in my life. Можна ще, до речі, сходити у клуб, будинок клуба, де у нас так само лут був. Перенести його до Свірна, наприклад. Ось, ну і треба ніяк все ж таки узбагатити Свірн припасами палива. Хоча б ось гэтыя галіны порубати, що ли. Так хоч щось там було, а то зовсім пусти стоїть. Що за гуки? Цікаво. Подалося, ніби хтось там писав, чесав свою чухав. Так, добре, давай ми гэта зберем, што высохло. Так. І сюди. Де трусина? Скоро. Эй, о. 61, до речі. А дай-ка я відремонтую собі рукавиці свої. Во, так легче. Ось тут мы покинули свои леки. Добре. Это мы сюда перетягнем.
Что з надвор'ем? Покажися. Я попаляваць схадзіў бы. Ну то пайшлі. Кажа надвор'е. Толькі ветер перашкаджае. Так, у астатнім усё добра? Ляціць. Ну, ляціце, ляціце. Спадзяюся толькі, што добрае надвор'е пранесеце. Ну што, няўжо лосі няма? Не. Як заўсёды. Всё прасрата. Такая добрая магчымасць была. Шкада, што паліва не было ў нас. Каб яго ўпаляваць і выкарыстаць ягонае мясішча. Праз гэты вецер нічога асаблівага не пазбіраеш, бляха, перашкаджае. Бо ўжо наша кабета змерзла. Jesus, it's cold. Не кажы. Абсолютно згодны. Так, штосьці з бярозак кара пазлятала, а галінак нема. It's so cold. Think. Так, гэта абуз. Гэта каментар на тое, што пісаў Рэдай. Але тым не менш, гэта ж спроба выжыць, калі не ўжываеш зброі. Ён жа ж вышэй пісаў, што не карыстаецца лукам. Лукам і ракетніцаю, каб адпудзіць ваўкоў. Карацей, глядзі наступнае. Зараз я дайду назад на гэтае. У Свірн. Так, пройдзем там яшчэ пазбіраем праз балота. Мабыць, там ёсць трошкі рагозу. ХП згубім, але гэта не варта ўвагі зараз. На гэта мы скончым, пойдзем там у рэйд да кагосьці, я спадзяюся, будзе да каго ісці. Так, і ўжо працягнем на наступным тыдні з The Long Dark, выбачаюся. Ўжо стаміўся, мабыць. Так, заўтра ў нас будуць альбо танкі, альбо гэты Eurotrack сімулятор. Я схіляюся больш да танкаў. А вось за 4 гадзіны нам трэба будзе шмат нафарміць. О, так, глядзі у нас тут. Соніка выйшла. Я за траки, ведаю, што ты за траки. Я ведаю, не то, што ты за траки, але ж пад музыку катаць 4 гадзіны, мне падаецца, гэта шмат.
давай так казаць шчыра, If I зашмат. can drop any of this gear. Хаця можна было б, дарэчы, за адзін стрым паспрабаваць зрабіць усе дасягненні у тым месцы. Мы ж там набылі сабе East Балканстве, так яно называецца, гэта DLC. То бок сесці, катацца, выконваць, бо там багата і складаныя задачы ёсць. Так, олень. Дужы олень, калі што. Ось так яно і бывае, да. Пойдзем да Раліфа, ці ўсе на месцы? Слухай, учора Раліф нас рэйдзіў, то значыцца да Раліфа пойдзем. Усе на месцы, яшчэ заўтра будзе магчымасць, паслязаўтра. А ты, дарэчы, Метэйгоры, да чаго больш схіляешся, да танкаў ці да тракаў? Што табе больш падабаецца з гульняў? Oh, lucky day. Ось так, гадзінка. Так, усё, на кавалкі лупім. Ножовкою, секірою давай. Толькі я забыўся, што трэба было гарбаткі якой-небудзь выпіць. Так. Barely walk Давай this much зробім gear. наступне. Раз, два, три. Не падабаецца мне, што зараз мінус чамусьці мне малюе. Хаця паходнік у руках трымаю. А што ёсць размясціць каву? Так, да нечага трэцяга. Не тое, не тое. Зразумеў. Зразумеў. Добра, яшчэ мяркуем увечары паміж сабою. Ветер сціх прыгожанька. Зараз Михалыч за рагу такой: «О, вітаю. Ходи сюди, маленечки мой. Обдиму. Як мога мацней». Так, добре. Охотнику мені, наколькі пам'ятаю, не бракує. Зараз перанесем гэтага аленя, будзем захоўвацца. Так, вот там королевская битва у батле бескоштовная. У якой батле? Батлфілді? А, усё. 6-й Battlefield ты маеш на увазе, так. Там гэты гуляе звычайны Лепус. А можна яшчэ, ведаеш, што зрабіць? Можна зараз яшчэ паспрабаваць прайсці Сталкера. Мне падаецца, зараз не вельмі нядобры час на яго, бо ўсе перастрымілі, зусім нядаўна ён быў
у топе ва ўсіх. Але мы яго не прайшлі праз тое, што мяне багі задзерлі насамрэч. Там было цяжка з імі. І потым там, я памятаю, што ўжо напрыканцы нават і онлайну не было. Я чакаў, што будзе хаця б там 5 чалавек сядзець, 6, а там, мне падаецца, было 1-2. І потым нават пасля стрымоў праглядаў не набіраліся. Зверні ўвагу на гульню He is Coming. Яно ідзе, ці ён канчае, што гэта маецца на ўвагу? А, рогалік яшчэ. Я рогалікі не вельмі добра люблю, але добра, пагляджу. Ідзе. Вядома, што ідзе, ты ж напісаў ідзе. Другі варыянт па-іншаму троху пішацца. А ты, дарэчы, глядзеў гэта пераклад Вожыкавы пра такую рудую актрысу, акцёрку тэатра і кіно брытанскую. І яна там пра гісторыю сядзіць, разважае, вось такія вось прышпілы выдае, тыпу ці праўда, што кароль Артур шмат канчаў. Яна кажа came a lot. Хаця па факце мела на ўвазе, вядома, Камелот. Пераблытаў пор і п'ёр. О, гэта так сур'ёзна пераблытанне. Так, гэта сюды, скідаем усё. Так, чакай, трэба нешта яшчэ скінуць, правда ж? Всё. Каб забраць усё. Адне за адну выходку гэтую. Падалося, ці злева хтосьці храбусціў снегам. Вось зараз зноўку падлянка можа быць такая, што мы тут схаладнеем, згаладнеем, нам трэба будзе гэтага аленя гатаваць, і з'явіцца лось. Такі хобана, і што ты мне зробіш? Так, гэты рэсурс нам патрэбны. О, глядзі. Ідзе, шукае. А што ідзеш, воўча? Так, пурытанне як бы ад слова pure, але па факце імя пугар падышло. Бо сапраўдны хрысціянін ніколі не павінен трымаць багацце, ежа яго бедная. А чаму так? Мне ты, Егор, чаму хрысціяне павінны быць беднымі? За што ім такі лёс наканаваны?
А хто тоді повинен бути багатим? This pack is getting kind of heavy. Так, гэта яшчэ не згарэла, то ідзем. Гэты алень важыў 11700, падаецца. Дзе ты там гэркаеш? Давай, хадзі. Можа, завалім яго, га, Астрид? Просто ў лыж. Вось я просто прайшоў паўз яго, каб ён пасля смерці сваёй асэнсаваў марнасць свайго экзістэнцыяналізму. Ён прыбег, налаяў на мяне і падох. І нават пасля гэтага мне ягоныя рэшткі не патрэбныя. Як, так бы мовіць, за што жыў, так і памёр. Так, таму што ў хрысціян мае апошнюю вопратку аддаць знямогламу, а тых, каму трэба там магчы заўжды няма. Не, мне не падабаецца гэтая логіка, зусім зламаная штосьці. Як гэта аддаць апошнюю вопратку? Я разумею, што павінны дзяліцца і дапамагаць. А аддаць апошняе? Чаму? Не. Так не бывае. То бок логіка такая, атрымліваецца, што калі тоне, то і ты разам з ім давай. Руку працягнуць трэба, так? Але калі ты трымаешся другой рукою за нешта, вось у мяне такая логіка, то я ўсё жыццё думаў, што гэта таксама па-хрысціянску, не? Таму назапашваць грошы непрыстойна. Ага. Мне адразу узгадваецца у галаве, што самыя багатыя на працягу амаль што, ну давай, 1000 гадоў, дакладна. Апошняй гісторыі чалавецтва гэта былі менавіта цэрквы. Ці праваслаўная, ці каталіцкая. У каталіцкую я ўвогуле маўчу. Ты таксама ж хрысціяне. Але ж колькі ў іх багацця было. Да і нават зараз. Мне падаецца, і зараз найвялікшым, найбуйнейшым землеўласнікам на зямлі з'яўляецца каталіцкая царква. Не нейкая там дзяржава, а касцёл. Каб іх ліха задрала. Так, ну што, шаноўныя, што мы робім? Мы зараз падпалім вогнішча. Вось так. Наколькі тут у нас, у прынцыпе, драўніны хапае, но ў пурытане гэта ж пратэстанцы, яны ж акурат ад католікаў адышлі. Ну так. І ўсё, гэта мы складаем, нам трэба зрабіць наступнае. Вось, дадаму паліва. Зараз сабе паходнікі гэтыя збяром. Нягодныя тыя таксама збяром. Так, вось гэты адзіны. Наступнае, вось мы зробім сабе кубачак бярозавай кары. Возьмем мясо. Давай, подгружайся. Шей. Ось, так. Походник уже сгас.
Выдатна. Так, колькі у нас 5 хвілін маецца, так? Што мы можам сабраць за 5 хвілін? Чаму ты гэтым? Вось гэтым трэба. 2 кілаграмы збіраем. Выпиваем, каб адхіляцца. Сколько у нас тут 41 хвилина, правда, чамусьці. Выкладаем наше мясо. Одное, другое. Ой. І кладземся на сон. 1 гадзіна, і на гэтым мы з вами скончым. Вось такія справы. Так, на наступным тыдні мы ўжо працягнем. Нам трэба будзе дачакацца паўночнага зяння, каб знайсці мясцовы бункер. Гэта ў нас адыме, мне падаецца, даволі багата часу. Будзем выжываць, будзем фарміць, будзем рабіць усё гэтае. Ну, як заўсёды, падтрымлівайце мой беларусаў, падтрымлівайце Украіну. А на Твічы мы пойдзем у рэйд. Так, у нас ёсць 2, як і пісалі. Усе на месцы застаўся. А Ральф, я так разумею, ужо сышоў. Вось такія справы. Так што бяжым рэйдзіць усе на месцы. Усім яшчэ раз велічэзны дзякуй. Добра пасядзелі, не тое слово, мы шмат што зрабілі. Мы проста мега топчык сёння па прагрэсе ў гэтай гульні. Усё, так, чакай, рэйд пайшоў, не пайшоў. Вось зараз пайшоў. Усё, усім да пабачэння, добрага настрою, заўтра з раніцы пабачымся.